Святое добравесце паводле Іаана. Раздзел 1. У пачатку было слова, і слова было у Бога, і Богам было слова. Яно было ў пачатку у Бога, усё праз яго пачало быць, і без яго нішто не пачало быць, што пачало быць. У ім было жыццё, і жыццё было святлом для людзей. І святло у цемры свеціць, і цемра не агарнула яго. Быў чалавек, пасланы ад Бога, імя яму Іаан. Ён прыйшоў для сведчання, каб сведчыць пра святло, каб усе уверавалі праз яго. Ён не быў святлом, але прыйшоў, каб сведчыць пра святло. Было святло ісціннае, якое прасвятляе ўсякага чалавека, што прыходзіць у свет. У свеце быў, і свет праз яго пачаў быць. І свет яго не пазнаў. Да сваіх прыйшоў, і свае яго не прынялі. А тым, што прынялі яго, даў уладу стаць дзецьмі Божымі, тым, што веруюць у імя яго, якія не ад крыві, і не ад жадання плоці, і не ад жадання мужа, а ад Бога нарадзіліся. І слова стала плоццю, і жыло сярод нас, і мы бачылі славу яго ад Айца, славу як адзінароднага, поўнага благадаці і ісціны. Іаан сведчыць пра яго і, усклікаючы, гаворыць: гэта быў той, пра каго я сказаў, той, хто ідзе за мною, наперадзе мяне стаў, бо раней за мяне быў. І ад паўнаты яго мы ўсе прынялі і благадаць на благадаць, бо закон праз Майсея дадзены, а благадаць і ісцінна праз Іісуса Хрыста сталіся. Бога ніхто не бачыў ніколі. Адзінародны сын, які ва ўлонні Айца, ён явіў. І вось сведчанне Іаана. Калі іудеі паслалі з Іерусаліма святароў і левітаў, каб спыталі яго: хто ты? І ён вызнаў і не адрокся. І вызнаў: я не Христос. І спыталі яго: дык што, ты Ілія? І ён сказаў: не. Ты прарок? І адказаў: не. Сказалі яму: хто ж ты, каб даць адказ тым, хто паслаў нас? Што ты скажаш пра самога сябе? І ён сказаў: я голас таго, хто кліча ў пустыні: выпрамце шлях Господу, як сказаў прарок Ісаія. А пасланыя былі з фарысеяў, і яны пыталіся ў яго і казалі яму: чаго ж ты хрысціш, калі ты не Христос, ні Ілія, ні прарок? Адказаў ім Іаан, кажучы: я хрышчу вадою, але сярод вас стаіць той, каго вы не ведаеце. Гэта той, хто ідзе за мною, які наперадзе мяне стаў, у якога я не варты развязаць рамень абутку яго. Гэта было ў Віфавары за Іарданам, дзе хрысціў Іаан. На другі дзень бачыць Іаан Іісуса, які ідзе да яго і кажа: вось агнец Божы, што бярэ на сябе грахі свету. Гэта той, пра якога я сказаў: за мной ідзе муж, які наперадзе мяне стаў, бо раней за мяне быў, і я не ведаў яго, але каб ён быў яўлены Ізраілю, дзеля гэтага прыйшоў я хрысціць вадою. І сведчыў Іаан, кажучы: я бачыў духа,
які сыходзіў як голуб з неба, і ён застаўся на ім. І я не ведаў яго, але той, хто паслаў мяне хрысціць вадою, сказаў мне: на кім убачыш духа, які сыходзіць і застаецца на ім, той і ёсць, што хрысціць Духам Святым. І я бачыў і засведчыў, што ён Сын Божы. На другі дзень зноў стаяў Іоанн і двое з вучняў яго. І убачыўшы Ісуса, які ішоў, ён сказаў: вось агнец Божы. І пачулі абодва вучні, як ён казаў гэта, і пайшлі за Ісусам. І Ісус жа, абярнуўшыся і убачыўшы, што яны ідуць за ім, кажа ім: чаго вы шукаеце? Яны сказалі яму: раві, што азначае вучыцель, дзе ты жывеш? Ён кажа ім: ідзіце і ўбачыце. Яны пайшлі і ўбачылі, дзе ён жыве, і прабылі ў яго дзень той. Было ж каля 10 гадзіны. Адзін з дваіх, што пачулі ад Іоанна пра Ісуса і пайшлі за ім, быў Андрэй, брат Сімана Пятра. Ён першы знаходзіць брата свайго Сімана і кажа яму: мы знайшлі Месію, што ў перакладзе азначае Христос, і прывёў яго да Ісуса. Глянуўшы на яго, Ісус сказаў: ты, Сіман, сын Іоны, ты будзеш звацца Кіфа, што азначае камень. На другі дзень захацеў ён ісці ў Галілею і знаходзіць Філіпа і кажа яму: ідзі за мною. Філіп жа быў з Віфсаіды, з горада Андрэя і Пятра. Знаходзіць Філіп Нафанайла і кажа яму: мы знайшлі таго, пра каго пісалі Майсей у законе і прарокі, Ісуса, сына Іосіфавага, з Назарэта. І сказаў яму Нафанайл: ці можа з Назарэта быць што добрае? Філіп кажа яму: ідзі і паглядзі. Убачыў Ісус Нафанайла, які ішоў да яго, і кажа пра яго: вось сапраўды ізраільцянін, у якім няма крывадушнасці. Кажа яму Нафанайл: адкуль ты мяне ведаеш? У адказ Ісус сказаў яму: перш чым паклікаў цябе Філіп, калі ты быў пад смакоўніцаю, я бачыў цябе. Нафанайл адказаў яму: раві, ты сын Божы, ты цар Ізраіляў. У адказ Ісус сказаў яму: ты верыш, бо я сказаў табе. Я бачыў цябе пад смакоўніцаю. Убачыш большае за гэта. І кажа яму: праўду, праўду кажу вам, з гэтага часу убачыце неба раскрытае і ангелаў Божых, што ўзыходзяць і сыходзяць да Сына Чалавечага. Раздзел 2. А на трэці дзень было вяселле ў Кане Галілейскай, і маці Ісусава была там. Запрошаны таксама быў і Ісус і вучні яго на вяселле. І калі не хапіла віна, маці Ісусава кажа яму: віна не маюць. Кажа ёй Ісус: што мне і табе, жанчына? Яшчэ не прыйшоў час мой. Кажа яго маці слугам: што скажа ён вам, зрабіце. Было ж там 6 каменных пасудзін для вады, якія стаялі дзеля ачышчэння іудзейскага і змяшчалі па 2 ці па 3 меры. Кажа ім Ісус: напоўніце пасудзіны вадою. І напоўнілі іх даверху. І кажа ім: цяпер чэрпайце
і нясіце да распарадчыка застолля. І яны панеслі. Калі ж распарадчык пакаштаваў вады, што зрабілася віном, а ён не ведаў, адкуль яно, ведалі толькі слугі, якія налівалі ваду, кліча жаніха распарадчык з застолля і кажа яму: кожны чалавек спачатку добрае віно падае, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж добрае віно захаваў дагэтуль. Так паклаў Іісус пачатак цудам у Кане Галілейскай і явіў славу сваю, і ўверувалі ў яго вучні яго. Пасля гэтага прыйшоў ён у Капернаум, сам і маці яго, і браты яго, і вучні яго, і там заставаліся некалькі дзён. І набліжалася Пасха іудзейская. І прыйшоў Іісус у Іерусалім, і знайшоў, што ў храме прадавалі валоў, авечак і галубоў, і сядзелі мянялы грошай. І, зрабіўшы біч з вяровак, усіх выгнаў з храма, і авечак, і валоў, і парасыпаў грошы мянялаў, і сталы перавярнуў. І прадаўцам галубоў сказаў: забярыце гэта адсюль, не рабіце дом айца майго домам гандлю. І ўспомнілі вучні яго, што напісана: клопат пра дом твой паглынае мяне. На гэта іудзеі сказалі яму: якім знаменнем ты пакажаш нам, што маеш права гэта рабіць? У адказ Іісус сказаў ім: разбурыце храм гэты, і я за 3 дні ўзвяду яго. І сказалі іудзеі: 46 гадоў будаваўся храм гэты, а ты за 3 дні ўзвядзеш яго? Ён жа гаварыў пра храм цела свайго. Калі ж ён уваскрэс з мёртвых, успомнілі вучні яго, што ён гэта казаў, і паверылі пісанню і слову, якое сказаў Іісус. А калі ён быў у Іерусаліме на свята Пасхі, многія ўверувалі ў імя яго, бачачы цуды, якія ён тварыў, але сам Іісус не давяраўся ім, таму што сам ведаў усіх і не меў патрэбы, каб хто сведчыў пра чалавека, бо сам ведаў, што было ў чалавеку. Раздзел 3. Быў жа чалавек з фарысеяў, імя яму Нікадзім, начальнік іудзейскі. Ён прыйшоў да Іісуса ўначы і сказаў яму: раві, мы ведаем, што ты вучыцель, які прыйшоў ад Бога, бо ніхто не можа тварыць такіх цудаў, якія ты творыш, калі Бог не будзе з ім. У адказ Іісус сказаў яму: праўду, праўду кажу табе, калі хто не народзіцца звыш, не можа ўбачыць царства Божага. Кажа яму Нікадзім: як можа чалавек нарадзіцца, калі ён стары? Хіба можа ён другі раз увайсці ва ўлонне маці сваёй і нарадзіцца? Адказаў Іісус: праўду, праўду кажу табе, калі хто не народзіцца ад вады і духа, не можа ўвайсці ў царства Божае. Народжанае ад плоці ёсць плоть, а народжанае ад духа ёсць дух. Не здзіўляйся, што я сказаў табе: трэба вам нарадзіцца звыш. Вецер вее дзе хоча, і голас яго чуеш, а не ведаеш, адкуль прыходзіць і куды адыходзіць. Так і з кожным народжаным ад духа. Тады Нікадзім сказаў яму: як гэта можа быць? У адказ Іісус сказаў яму: ты вучыцель Ізраіляў, і гэтага не ведаеш? Праўду, праўду кажу табе, што мы ведаем, пра тое гаворым, і што бачылі, пра тое сведчым, і вы сведчання нашага не прыймаеце.
Калі я пра зямное сказаў вам, і вы не верыце, як паверыце, калі скажу вам пра нябеснае? Ніхто не ўзыходзіў на неба, толькі Сын чалавечы, які, будучы на небе, сышоў з неба. І як Майсей узняў змея ў пустыні, так належыць быць узнятым Сыну чалавечаму, каб кожны, хто веруе ў яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо так узлюбіў Бог свет, што Сына свайго адзінароднага даў, каб кожны, хто веруе ў яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае, бо не паслаў Бог Сына свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў спасёны праз яго. Хто веруе ў яго, не будзе асуджаны, а хто не веруе, той ужо асуджаны, бо не ўвераваў у імя адзінароднага Сына Божага. А суд у тым, што святло прыйшло ў свет, але палюбілі людзі цемру больш за святло, бо ўчынкі іх былі ліхія. Бо кожны, хто робіць зло, той ненавідзіць святло і не ідзе да святла, каб не былі выкрыты ўчынкі яго, бо яны ліхія. А хто робіць па праўдзе, той ідзе да святла, каб выявіліся ўчынкі яго, бо яны у Богу зроблены. Пасля гэтага прыйшоў Іісус і вучні яго у іудзейскую зямлю. І там ён жыў з імі і хрысціў. Іоанн жа таксама хрысціў у Эноне, недалёка ад Саліма, бо там было многа вады, і прыходзілі туды і хрысціліся, таму што не быў яшчэ пасаджаны ў цямніцу Іоанн. І ўзнікла спрэчка у вучняў Іоаннавых з іудзеямі пра ачышчэнне. І прыйшлі да Іоанна і сказалі яму: «Раві, той, хто быў з табою на тым баку Іордана, і пра каго ты сведчыў, вось ён хрысціць, і ўсе ідуць да яго». У адказ Іоанн сказаў: «Не можа чалавек нічога браць на сябе, калі не будзе дадзена яму з неба. Вы самі мне сведчыце, што я сказаў. Я не Христос, але я пасланы перад ім. Хто мае нявесту, той жаніх. А друг жаніха, які стаіць і слухае яго, радасцю радуецца, чуючы голас жаніха. Гэтая вось радасць мая споўнілася. Яму належыць узрастаць, а мне меншаць. Хто прыходзіць з вышыні, той над усімі, а хто ад зямлі, той зямны і па-зямному гаворыць. Хто прыходзіць з неба, той над усімі. І што ён бачыў і чуў, пра тое сведчыць. Ды сведчанне яго ніхто не прымае. Хто прыняў яго сведчанне, той сцвердзіў, што Бог істинны. Бо той, каго паслаў Бог, словы Божыя гаворыць, таму што не мераю дае Бог духа. Бо Айцец любіць Сына і ўсё даў у руку яго. Хто веруе ў Сына, той мае жыццё вечнае, а хто не веруе ў Сына, той не ўбачыць жыцця, але гнеў Божы застаецца на ім. Раздзел 4. Калі ж даведаўся Іісус, што пачулі фарысеі пра тое, што Іісус больш вучняў набывае і хрысціць, чым Іоанн, хоць сам Іісус не хрысціў, а вучні яго, пакінуў ён Іудзею і пайшоў зноў у Галілею. А трэба было яму праходзіць праз Самарыю. Вось прыходзіць ён у горад самарыйскі пад назвай Сіхар.
паблізу зямлі, якую даў Іакаў Іосіфу, сыну свайму, і быў там калодзеж Іакава. І Ісус, стаміўшыся ад дарогі, сеў ля калодзежа. Было каля 6 гадзіны. Прыходзіць жанчына з Самарыі набраць вады. Кажа ёй Ісус: «Дай мне піць». Бо вучні яго адышлі ў горад, каб купіць ежы. Кажа яму жанчына, самаранка: «Як ты, іудей, просіш піць у мяне, жанчыны самаранскай? Бо іудеі ж не маюць зносін з самаранамі». У адказ Ісус сказаў ёй: «Калі б ты ведала дар Божы, і хто той, што кажа табе: дай мне піць, то ты сама прасіла б у яго, і ён даў бы табе ваду жывую». Кажа яму жанчына: «Гаспадар, у цябе і зачарпнуць няма чым, а калодзеж глыбокі. Адкуль жа ў цябе вада жывая? Хіба ты большы за айца нашага Іакава, які даў нам гэты калодзеж, і сам з яго піў, і сыны яго, і статак яго?» У адказ Ісус сказаў ёй: «Кожны, хто п'е гэту ваду, будзе адчуваць прагу зноў. А хто будзе піць ваду, якую я дам яму, не сасмагне ніколі. Але вада, якую я дам яму, стане ў ім крыніцаю вады, што цячэ ў жыццё вечнае». Кажа яму жанчына: «Гаспадар, дай мне гэтай вады, каб мне не мець смагі і не прыходзіць сюды чэрпаць». Кажа ёй Ісус: «Ідзі, пакліч мужа свайго і прыходзь сюды». У адказ жанчына сказала яму: «У мяне няма мужа». Кажа ёй Ісус: «Добра ты сказала, што ў цябе мужа няма, бо 5 мужоў у цябе было, і той, якога цяпер маеш, не муж табе. Гэта праўдзіва сказала ты». Кажа яму жанчына: «Гаспадар, бачу, што ты прарок. Айцы нашы на гары гэтай пакланяліся, а вы кажаце, што ў Іерусаліме тое месца, дзе належыць пакланяцца». Кажа ёй Ісус: «Жанчына, павер мне, што настае час, калі не на гары гэтай і не ў Іерусаліме будзеце пакланяцца айцу. Вы пакланяецеся таму, чаго не ведаеце. Мы пакланяемся таму, што ведаем, бо спасенне ад іудзеяў. Але настае час, ды і цяпер ёсць, калі ісцінныя паклоннікі будуць пакланяцца айцу, духу і ісціне, бо такіх паклоннікаў айцец і шукае сабе. Бог ёсць дух, і тыя, што пакланяюцца яму, павінны пакланяцца ў духу і ісціне». Кажа яму жанчына: «Ведаю, што прыйдзе Месія, якога называюць Христос. Калі ён прыйдзе, то абвесціць нам усё». Кажа ёй Ісус: «Гэта я, што размаўляю з табою». У гэты час прыйшлі вучні яго і здзівіліся, што ён размаўляе з жанчынаю. Але ні адзін не сказаў: «Што табе трэба, ці пра што ты размаўляеш з ёю?» Пакінула тады жанчына сваю пасудзіну для вады і пайшла ў горад, і кажа людзям: «Ідзіце і пабачце чалавека, які сказаў мне пра ўсё, што я зрабіла. Ці не Христос ён?» Яны выйшлі з горада і пайшлі да яго. Між тым прасілі яго вучні, кажучы: «Раві, еш». Ён жа сказаў ім: «У мяне ёсць ежа, каб есці, якой вы не ведаеце». Тады вучні гаварылі паміж сабою: «Хіба нехта прынёс яму есці?» Кажа ім Ісус: «Мая ежа тое, каб здзяйсняць волю таго, хто паслаў мяне, і завяршыць справу яго. Ці не кажаце вы, што яшчэ 4 месяцы і настане жніво? Дык вось,
кажу вам, узвядзіце вочы вашы і паглядзіце на нівы, як яны ўжо пабялелі для жніва. І хто жне, той атрымлівае ўзнагароду і збірае плён у жыццё вечнае, каб і той, хто сее, і той, хто жне, разам радаваліся, бо тут апраўдваецца выслоўе: адзін сее, а другі жне. Я паслаў вас жаць тое, над чым вы не працавалі, іншыя працавалі, а вы ўвайшлі ў працу іх. З гораду таго многія самарання уверавалі ў яго, па слову жанчыны, якая сведчыла: «Ён сказаў мне пра ўсё, што я зрабіла». Таму, калі прыйшлі да яго самарання, то прасілі яго пабыць у іх, і ён прабыў там 2 дні. І намнога больш людзей увервалі па слову яго. А жанчыне казалі: «Ужо не па твайму апавяданню веруем, бо самі чулі і ведаем, што гэта сапраўды Спаситель свету Христос». А праз 2 дні ён адышоў адтуль і пайшоў у Галілею, бо сам Ісус сведчыў, што прарок на сваёй бацькаўшчыне пашаны не мае. Калі ж ён прыйшоў у Галілею, то галілеяне прынялі яго, бачыўшы ўсё, што зрабіў ён у Іерусаліме на свята, бо і яны хадзілі на свята. Дык вось прыйшоў зноў Ісус у Кану галілейскую, дзе ператварыў ваду ў віно. І быў адзін царадворац, сын якога быў хворы ў Капернауме. Ён, пачуўшы, што Ісус прыйшоў з Іудзеі ў Галілею, пайшоў да яго і прасіў яго прыйсці і ацаліць сына яго, бо той быў пры смерці. І сказаў яму Ісус: «Калі знаменняў і цудаў не ўбачыце, вы не ўверуеце». Кажа яму царадворац: «Господі, прыйдзі, пакуль не памерла дзіця маё». І Ісус кажа яму: «Ідзі, сын твой жывы». І паверыў чалавек слову, якое сказаў яму Ісус, і пайшоў. І ўжо калі ён ішоў, рабы яго сустрэлі яго і абвесцілі: «Сын твой жывы». Тады ён спытаўся ў іх, у каторай гадзіне стала яму лягчэй. І сказалі яму: «Учора ў 7 гадзін гарачка пакінула яго». Зразумеў тады бацька, што гэта было тую гадзіну, калі Ісус сказаў яму: «Ідзі, сын твой жывы», і увераваў сам і ўвесь дом яго. Гэта ўжо другі цуд сатварыў Ісус, прыйшоўшы з Іудзеі у Галілею. Раздзел 5. Пасля гэтага было свята іудзейскае, і прыйшоў Ісус у Іерусалім. Ёсць жа ў Іерусаліме каля авечых варот купальня, што называецца па-яўрэйску Віфезда, і мае 5 крытых хадоў. У іх ляжала вялікае мноства хворых, сляпых, кульгавых, сохлых, што чакалі руху вады. Бо ангел Гасподні час ад часу сыходзіў у купальню і ўзрушаў ваду. І хто першы ўваходзіў у яе пасля ўзрушэння вады, той выздараўліваў, якой бы хваробай не быў апанаваны. Быў жа тут нейкі чалавек, што 38 гадоў пакутаў ад хваробы сваёй. І Ісус, убачыўшы яго ляжачым і даведаўшыся, што ўжо доўгі час ён хварэе, кажа яму: «Хочаш стаць здаровым?» Адказаў яму хворы: «Так, гаспадар, але не маю чалавека, які пусціў бы мяне ў купальню, калі ўзрушыцца вада. А пакуль я прыходжу, іншы сыходзіць раней за мяне». Кажа яму Ісус: «Устань, возьми пасцель твою і хадзі».
І адразу выздаравеў чалавек, і ўзяў пасцель сваю і пайшоў. Была ж субота у той дзень. Таму казалі іудеі ацалёнаму: «Сёння субота, і нельга табе браць пасцелі тваёй». Ён адказаў ім: «Той, хто мяне ацаліў, сказаў мне: возьми пасцель тваю і хадзі». Тады спыталіся ў яго: «Хто той чалавек, які сказаў табе: возьми пасцель тваю і хадзі?» Ацалёны ж не ведаў, хто ён, таму што Ісус скрыўся, бо натоўп быў на тым месцы. Пасля таго Ісус сустрэў яго ў храме і сказаў яму: «Вось, ты стаў здаровым, больш не грашы, каб не здарылася з табою чаго горшага». Пайшоў чалавек гэты і паведаміў іудеям: «Гэта Ісус ацаліў мяне». І таму іудеі сталі гнаць Ісуса і імкнуліся забіць яго, што ён рабіў гэта ў суботу. Ісус жа казаў ім: «Айцец мой дагэтуль дзее, і я дзею». І з-за таго яшчэ больш імкнуліся іудеі забіць яго, што ён не толькі парушаў суботу, але і айцом сваім называў Бога, робячы сябе роўным Богу. На гэта Ісус сказаў ім: «Праўду, праўду кажу вам, не можа сын рабіць сам ад сябе нічога, калі не будзе бачыць, што айцец робіць. Бо што ён робіць, тое і сын робіць таксама. Бо айцец любіць сына і паказвае яму ўсё, што сам робіць. І большыя за гэтыя пакажа яму справы, так што вы дзівіцца будзеце. Бо як айцец уваскрашае мёртвых і ажыўляе, так і сын ажыўляе, каго хоча. Бо айцец і не судзіць нікога, але суд увесь аддаў сыну, каб усе шанавалі сына, як шануюць айца. Хто не шануе сына, той не шануе і айца, які паслаў яго. Праўду, праўду кажу вам, хто слухае слова маё і верыць таму, хто паслаў мяне, мае жыццё вечнае і на суд не прыходзіць, але перайшоў ад смерці ў жыццё. Праўду, праўду кажу вам, настае час, ды і цяпер ёсць, калі мёртвыя пачуюць голас Сына Божага і, пачуўшы, ажывуць. Бо як айцец мае жыццё ў самім сабе, так даў і сыну жыццё мець у сабе, і ўладу даў яму суд чыніць, бо ён ёсць сын чалавечы. Не здзіўляйцеся гэтаму, бо настае час, калі ўсе, што ў магілах, пачуюць голас Сына Божага, і выйдуць тыя, што рабілі дабро, ва ўваскрасенне жыцця, а тыя, што рабілі зло, ва ўваскрасенне суду. Не магу я рабіць сам ад сябе нічога. Як чую, так суджу, і суд мой праведны, бо не шукаю волі маёй, але волі айца, які паслаў мяне. Калі б я сведчыў пра сябе, то сведчанне маё непраўдзівае. Іншы ёсць, які сведчыць пра мяне, і я ведаю, што праўдзівае тое сведчанне, якім ёсць сведчыць пра мяне. Вы паслалі да Іаана, і ён засведчыў пра ісціну. Я не ад чалавека сведчанне прымаю, але кажу гэта, каб вы спасліся. Ён быў свяцільнікам, які гарэў і свяціў, а вы хацелі пацешыцца нейкі час пры святле яго, але я маю сведчанне большае за Іанова. Бо справы, што даў мне айцец, каб здзейсніць, самі справы, якія я раблю, сведчаць пра мяне, што айцец паслаў мяне, і айцец, які паслаў мяне, сам засведчыў пра мяне. Вы ні голасу яго ніколі не чулі, ні аблічча яго не бачылі, і не маеце слова яго, якое было б у вас, бо таму, каго ён паслаў,
вы не верыце. Даследуйце пісанні, бо вы думаеце праз іх мець жыццё вечнае, а яны сведчаць пра мяне. Але вы не хочаце прыйсці да мяне, каб мець жыццё. Славы ад людзей я не прымаю, але ведаю вас, што любові да Бога вы не маеце ў сабе. Я прыйшоў у імя Айца майго, і вы не прымаеце мяне, а калі іншы прыйдзе ў імя сваё, яго прымеце. Як вы можаце вераваць, калі славу адзін ад аднаго прымаеце, а славы, якая ад адзінага Бога, не шукаеце? Не думайце, што я буду абвінавачваць вас перад Айцом. Ёсць той, хто абвінавачвае вас. Майсей, на якога вы спадзеяцеся. Бо калі б верылі вы Майсею, то верылі б і мне, бо ён пісаў пра мяне. Калі ж вы яго пісанням не верыце, як маім словам паверыце. Раздзел 6. Пасля гэтага пайшоў Ісус на той бок мора галілейскага, Тыверыядскага. І за ім ішло мноства народу, таму што бачылі цуды яго, якія ён рабіў над хворымі. І ўзышоў на гару Ісус, і там сядзеў з вучнямі сваімі. А набліжалася Пасха, свята іудзейскае. І Ісус, узвёўшы вочы і убачыўшы, што мноства народу ідзе да яго, кажа Філіпу: «Дзе нам купіць хлеба, каб яны паелі?» Казаў жа ён гэта, выпрабоўваючы яго, бо сам ведаў, што меўся зрабіць. Адказаў яму Філіп: «На 200 дынарыяў не хопіць ім хлеба, каб кожны з іх хоць трохі атрымаў». Кажа яму адзін з вучняў яго Андрэй, брат Сімона Пятра: «Ёсць тут адзін хлопчык, які мае 5 хлебоў ячменных і 2 рыбіны. Але што гэта для такога мноства?» І сказаў Ісус: «Загадайце людзям узлегчы». Было ж многа травы на тым месцы. І вось узлеглі людзі у колькасці каля 5000. Узяў жа хлебы Ісус і, узнёсшы падзяку, раздаў вучням, а вучні тым, што ўзляжалі, таксама і рыбы, колькі хто хацеў. І калі насыціліся, сказаў вучням сваім: «Збярыце кавалкі, якія засталіся, каб нічога не прапала». І сабралі яны і напоўнілі 12 кашоў кавалкамі ад 5 хлебоў ячменных, якія засталіся ў тых, што елі. Тады людзі, якія бачылі цуд, зроблены Ісусам, сказалі: «Ён сапраўды той прарок, што павінен прыйсці ў свет». Ісус жа, даведаўшыся, што хочуць прыйсці, каб сілай узяць яго і зрабіць царом, адышоў ізноў на гару адзін. Калі ж настаў вечар, спусціліся вучні яго да мора, і, увайшоўшы ў лодку, паплылі на той бок мора, у Капернаум. І ўжо сцямнела, а Ісус не прыходзіў да іх. І мора з-за таго, што дзьмуў моцны вецер, хвалявалася. Праплыўшы каля 25 ці 30 стадый, яны ўбачылі Ісуса, які ішоў па моры і набліжаўся да лодкі, і спалохаліся. Але ён сказаў ім: «Гэта я, не бойцеся». Яны хацелі ўзяць яго ў лодку, і адразу лодка прыстала да берага, куды яны плылі. На другі дзень народ, які стаяў па той бок мора, убачыў, што там не было іншай лодкі, апрача адной той, у якую ўвайшлі вучні яго, і што Ісус не ўваходзіў з вучнямі сваімі ў лодку, але вучні яго адплылі адны
І іншыя лодкі прыплылі з Тыверіяды блізка да таго месца, дзе елі хлеб, калі Гасподзь узнёс быў падзяку. Калі ўбачылі людзі, што там няма ні Іісуса, ні вучняў яго, то ўвайшлі самі ў лодку і паплылі у Капернаум, шукаючы Іісуса. І знайшоўшы яго на тым баку мора, сказалі яму: «Раві, калі ты сюды прыбыў?» У адказ ім Ісус сказаў: «Праўду, праўду кажу вам, вы шукаеце мяне не таму, што бачылі цуды, а таму, што елі хлеб і насыціліся. Дбайце не пра ежу тленную, а пра ежу, што застаецца на жыццё вечнае, якое дасць вам Сын чалавечы, бо Айцец вызначыў яго пячаццю сваёю, Бог». Яны ж сказалі яму: «Што нам рабіць, каб здзейсняць справы Божыя?» У адказ Ісус сказаў ім: «Вось справа Божая, каб вы веравалі ў таго, каго паслаў Ён». Яны ж сказалі яму: «Якое ты зробіш знаменне, каб мы ўбачылі і паверылі табе, што ты здзейсніш? Айцы нашы елі ману ў пустыні, як напісана, хлеб з неба даў ім есці». Сказаў жа ім Ісус: «Праўду, праўду кажу вам, не Майсей даў вам хлеб з неба, а Айцец мой дае вам з неба хлеб істинны, бо хлеб Божы – гэта той, хто сыходзіць з неба і дае жыццё свету». Яны ж сказалі яму: «Господі, заўсёды давай нам хлеб гэты». І сказаў ім Ісус: «Я хлеб жыцця. Хто прыходзіць да мяне, не зведае голаду, і хто веруе ў мяне, не будзе мець смагі ніколі. Але я сказаў вам, што і бачылі вы мяне, і не веруеце. Усё, што дае мне Айцец, да мяне прыйдзе. І таго, хто прыходзіць да мяне, я не выганю вон. Бо я сышоў з неба не дзеля таго, каб чыніць волю сваю, але волю Айца, які паслаў мяне. А воля Айца, які паслаў мяне ў тым, каб з усяго, што Ён даў мне, я нічога не загубіў, але ўваскрасіў гэта ў апошні дзень. Воля таго, хто паслаў мяне ў тым, каб кожны, хто бачыць Сына і веруе ў яго, меў жыццё вечнае, і я ўваскрашу яго ў апошні дзень». Абурыліся тады іудеі на яго за тое, што ён сказаў: «Я ёсць хлеб, які сышоў з неба». І гаварылі: «Ці не Ісус гэта, сын Іосіфаў, бацьку і маці якога мы ведаем? Як жа ён кажа: з неба я сышоў?» На гэта Ісус сказаў ім: «Не абурайцеся паміж сабою. Ніхто не можа прыйсці да мяне, калі Айцец, які паслаў мяне, не прывядзе яго, і я ўваскрашу яго ў апошні дзень». Напісана ў прарокаў: «І будуць усе навучаны Богам. Кожны, хто пачуў ад Айца і навучыўся, прыходзіць да мяне. Гэта не значыць, што Айца бачыў нехта, апрача таго, хто ад Бога. Ён бачыў Айца. Праўду, праўду кажу вам, хто веруе ў мяне, мае жыццё вечнае. Я хлеб жыцця. Айцы вашы елі ману ў пустыні і памерлі, а хлеб, які сыходзіць з неба, такі, што той, хто яго есць, не памрэ. Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Хто есць хлеб гэты, жыць будзе вечна, і хлеб, які я дам, ёсць плоть моя, якую я аддам за жыццё свету». І спрачаліся між сабой іудеі, гаворачы: «Як можа ён даць нам плоть сваю есці?»
Иисус жа сказаў ім: «Праўду, праўду кажу вам, калі не будзеце есці плоці Сына Чалавечага і піць крыві Яго, то жыцця не будзеце мець у сабе. Хто есць маю плоть і п'е маю кроў, той мае жыццё вечнае, і я ўваскрашу яго ў апошні дзень. Бо плоть моя сапраўды ёсць ежа, і кроў моя сапраўды ёсць пітво. Хто есць маю плоть і п'е маю кроў, той ува мне застаецца, і я ў ім. Як паслаў мяне жывы Айцец, і я жыву Айцом, так і той, хто есць мяне, жыць будзе мною. Гэта і ёсць хлеб, які сышоў з неба. Не так, як айцы вашы елі ману і памерлі, хто есць хлеб гэты, жыць будзе вечна». Гэта сказаў ён у сінагозе, навучаючы ў Капернауме. І многія з вучняў яго, пачуўшы гэта, сказалі: «Жудасныя гэта словы, хто можа іх слухаць?» Иисус жа, ведаючы ў сабе, што абураюцца гэтым вучні яго, сказаў ім: «Хіба гэта вас спакушае? А што, калі ўбачыце Сына Чалавечага, які ўзыходзіць туды, дзе быў раней? Дух дае жыццё, плоть не прыносіць ніякай карысці. Словы, якія я кажу вам, ёсць дух і жыццё, але ёсць сярод вас некаторыя, што не веруюць. Бо ведаў ад пачатку Иисус, хто не веруючыя і хто выдасць яго, і сказаў: «Дзеля таго я і гаварыў вам, што ніхто не можа прыйсці да мяне, калі не будзе яму дадзена Айцом маім». З таго часу многія з вучняў яго адышлі і ўжо не хадзілі з ім. Сказаў тады Иисус 12: «Ці не хочаце і вы адысці?» Адказаў яму Сіман Пётр: «Господі, да каго мы пойдзем? Ты маеш словы жыцця вечнага, і мы ўвервалі і спазналі, што ты Христос, Сын Бога жывога». Адказаў ім Иисус: «Ці не я вас 12 абраў, але адзін з вас – дыявал». Гаварыў жа ён пра Іуду, Сіманавага Іскарыёта, бо той меўся выдаць яго, будучы адным з 12. Раздзел 7. І хадзіў Иисус пасля гэтага па Галілеі, бо не хацеў па Іудеі хадзіць, таму што іудеі шукалі, як забіць яго, а было блізка свята іудзейскае, пастаўленне кушчаў. Сказалі тады яму браты яго: «Пайдзі адсюль і ідзі ў Іудзею, каб і вучні твае бачылі справы твае, якія ты робіш, бо ніхто ў потай не робіць нічога і стараецца сам навідавоку быць. Калі ты такое робіш, пакажы сябе свету». Бо і браты яго не верувалі ў яго. Сказаў жа ім Иисус: «Час мой яшчэ не прыйшоў, а ваш час заўсёды наяўны. Не можа свет ненавідзець вас, мяне ж ён ненавідзець, бо я сведчу пра яго, што справы яго ліхія. Вы пайдзіце на гэтае свята, а я яшчэ не пайду на свята гэтае, таму што час мой яшчэ не настаў». І сказаўшы гэта ім, ён застаўся ў Галілеі. Калі ж пайшлі браты яго, тады і ён пайшоў на свята, не адкрыта, а нібы ў потай. А іудеі шукалі яго на свяце і гаварылі, дзе ён. І многа спрэчак было пра яго ў народзе. Адны казалі, што ён добры, а іншыя казалі: «Не, ён жа ўводзіць у зман народ». Ніхто, аднак, адкрыта не гаварыў пра яго з-за страху перад іудеямі. Калі ж свята дайшло ўжо да паловы,
Увайшоў Ісус у храм і вучыў, і здзіўляліся іудеі, гаворачы, як ён ведае пісанні, не вучыўшыся. У адказ ім Ісус сказаў: «Маё вучэнне не маё, а таго, хто паслаў мяне. Калі хто хоча волю яго выконваць, то даведаецца пра гэтае вучэнне, ці ад Бога яно, ці я сам ад сябе гавару. Хто гаворыць сам ад сябе, той уласнай славы шукае, а хто шукае славы таму, хто паслаў яго, той праўдзівы, і няма няпраўды ў ім. Ці не даў Майсей вам закон? І ніхто з вас не выконвае закон. Чаму вы хочаце забіць мяне?» Народ адказаў: «Дэман у табе! Хто хоча забіць цябе?» У адказ Ісус сказаў ім: «Адну справу зрабіў я, і вы ўсе здзіўляецеся. Вось Майсей даў вам абрэзанне, хоць яно і не ад Майсея, але ад айцоў, і ў суботу вы абразаеце чалавека, калі абрэзанне прымае чалавек у суботу, каб не быў парушаны закон Майсею. Чаму на мяне вы гневаецеся, што ўсяго чалавека я ацаліў у суботу? Не судзіце па выгляду, а праведным судом судзіце. Гаварылі тады некаторыя з іерусалімлян: ці не той гэта, якога шукаюць, каб забіць? І вось ён адкрыта гаворыць, і нічога яму не кажуць. Няўжо на самай справе дазналіся начальнікі, што ён сапраўды Христос? Але гэтага мы ведаем, адкуль ён. Калі ж Христос прыйдзе, ніхто не будзе ведаць, адкуль ён». Прамовіў голасна тады Ісус у храме, вучачы і гаворычы: «І мяне ведаеце, і ведаеце, адкуль я, і не сам ад сябе я прайшоў, але ісціны той, хто паслаў мяне, якога вы не ведаеце. Я ведаю яго, таму што я ад яго, і ён паслаў мяне». Тады шукалі, як схапіць яго, але ніхто не падняў на яго рукі, бо яшчэ не прыйшоў час яго. А многія з народу увервалі ў яго і казалі: «Калі прыйдзе Христос, хіба ён больш цудаў зробіць, чым гэты зрабіў?» Пачулі фарысеі, што народ так спрачаецца пра яго, і паслалі фарысеі і першасвятары слуг, каб схапілі яго. Сказаў тады ім Ісус: «Яшчэ недоўга я буду з вамі і пайду да таго, хто паслаў мяне. Будзеце шукаць мяне і не знойдзеце, і дзе буду я, туды вы не можаце прыйсці». І гаварылі іудеі паміж сабою: «Куды ён збіраецца ісці, што мы не знойдзем яго? Ці не да расселеных між грэкамі збіраецца ён ісці і навучаць грэкаў? Што значаць гэтыя словы, якія ён сказаў: «Будзеце шукаць мяне і не знойдзеце, і дзе буду я, туды вы не можаце прыйсці». У апошні ж вялікі дзень свята стаяў Ісус і ўсклікнуў, кажучы: «Калі хто мае смагу, няхай прыходзіць да мяне і п'е. Хто веруе ў мяне, як сказана ў Пісанні, у таго знутра пацякуць рэкі вады жывой». А сказаў ён гэта пра Духа, якога меліся прыняць веруючыя ў яго, бо не было яшчэ на іх Духа Святога, таму што Ісус яшчэ не быў праслаўлены. Многія з народу, пачуўшы гэтыя словы, казалі: «Ён сапраўды прарок». Іншыя казалі: «Гэта Христос». А другія казалі: «Хіба ж з Галілеі Христос прыйдзе? Ці ж не сказана ў Пісанні, што з семені Давідавага і з Віфлеема, таго паселішча, адкуль быў Давід, Христос прыйдзе?» Дык вось нязгода ўзнікла ў народзе з-за яго,
Некаторыя ж з іх хацелі схапіць яго, але ніхто не падняў на яго рукі. І вось прыйшлі слугі да першасвятароў і фарысеяў, і тыя сказалі ім: «Чаму вы не прывялі яго?» Слугі адказалі: «Ніколі чалавек не гаварыў так, як гэты чалавек». На гэта фарысеі сказалі ім: «Няўжо і вас увялі ў зман? Хіба хто з начальнікаў уверуваў у яго ці з фарысеяў? А народ гэты, што не ведае закону, пракляты ён», кажа ім Нікадзім, які прыходзіў да яго ўначы і быў адзін з іх. «Хіба закон наш судзіць чалавека, не выслухаўшы яго спачатку і не даведаўшыся, што ён робіць?» У адказ сказалі яму: «Ці не з Галілеі і ты? Даследуй і пабач, што з Галілеі прарок не прыходзіць». І пайшлі кожны ў свой дом. Раздзел 8. Іісус жа пайшоў на гару Елеонскую, а раніцай зноў прыйшоў у храм, і ўсе людзі ішлі да яго, і ён сеў і вучыў іх. І прывялі кніжнікі і фарысеі да яго жанчыну, якую засталі за пралюбадзействам. І паставіўшы яе пасярэдзіне, кажуць яму: «Настаўнік, гэтую жанчыну засталі падчас пралюбадзейства. У законе Майсей загадаў нам такіх пабіваць камянямі. А ты што скажаш?» Гаварылі ж яны гэта спакушаючы яго, каб было ў чым абвінаваціць яго. Але Ісус, нізка нагнуўшыся, пальцам пісаў на зямлі, не зважаючы на іх. Калі ж яны працягвалі пытацца ў яго, ён, разагнуўшыся, сказаў ім: «Хто з вас без граху, няхай першы кіне камень у яе». І зноў нізка нагнуўшыся, пісаў на зямлі. Яны ж, пачуўшы гэта і адчуваючы дакоры сумлення, сталі выходзіць адзін за адным, пачынаючы ад старэйшых і да апошніх. І застаўся адзіны Ісус і жанчына, што стаяла пасярэдзіне. І Ісус, разагнуўшыся і не ўбачыўшы нікога, акрамя жанчыны, сказаў ёй: «Жанчына, дзе абвінаваўцы твае? Ніхто цябе не асудзіў?» Яна адказала: «Ніхто, Господі». Сказаў ёй Ісус: «І я не асуджаю цябе, ідзі і больш не грашы». І зноў прамовіў да іх Ісус, кажучы: «Я святло свету. Хто пойдзе за мною, той не будзе хадзіць у цемры, а будзе мець святло жыцця». Тады сказалі яму фарысеі: «Ты сам пра сябе сведчыш, сведчанне тваё непраўдзівае». На гэта Ісус сказаў ім: «Калі я і сам сведчу пра сябе, то сведчанне маё праўдзівае, бо я ведаю, адкуль я прыйшоў і куды іду. А вы не ведаеце, адкуль я прыходжу і куды іду. Вы па плоці судзяце. Я не суджу нікога, а калі і суджу я, то суд мой праўдзівы, бо я не адзін, а я і Айцец, які паслаў мяне. І ў законе ж вашым напісана, што сведчанне двух чалавек праўдзівае. Я сам сведчу пра сябе, і сведчыць пра мяне Айцец, які паслаў мяне». Тады сказалі яму: «Дзе Айцец твой?» Адказаў Ісус: «Вы не ведаеце ні мяне, ні Айца майго. Калі б вы мяне ведалі, то ведалі б і Айца майго». Гэтыя словы гаварыў Ісус каля скарбніцы, вучачы ў храме, і ніхто не схапіў яго, бо яшчэ не прыйшоў час яго. І зноў сказаў ім Ісус: «Я адыходжу, і будзеце шукаць мяне, і памраце ў граху сваім. Куды я іду,
вы не можете прыйсці. Іудеі тады гаварылі: ці не заб'е ён сам сябе, калі кажа, куды я іду, вы не можете прыйсці. Ён сказаў ім: вы аднізу, а я з вышыні. Вы з гэтага свету, я не з гэтага свету. Таму і сказаў я вам, што памраце ў грахах сваіх, бо калі не ўверуеце, што гэта я, то памраце ў грахах сваіх. Тады сказалі яму: хто ты? І сказаў ім Ісус: той, хто ад пачатку, як і кажу вам. Многа маю я пра вас гаварыць і судзіць, але той, хто паслаў мяне, ісцінны, і што я чуў ад яго, тое і кажу свету. Не зразумелі яны, што ён гаварыў ім пра Айца. І сказаў ім Ісус: калі ўздымеце Сына Чалавечага, тады даведаецеся, што гэта я, і што ад сябе я нічога не раблю. Але як навучыў мяне Айцец мой, так і гавару. І той, хто паслаў мяне, са мною ёсць. Айцец не пакінуў мяне аднаго, бо я заўсёды раблю угоднае яму. Калі ён гаварыў гэта, многія уверувалі ў яго. Казаў тады Ісус іудеям, якія уверувалі ў яго: калі застанецеся ў слове маім, то вы сапраўды вучні мае, і спазнайце ісціну, і ісціна вызваліць вас. Яны адказалі яму: мы семя Аўраамава і нікому не былі рабамі ніколі. Як жа ты кажаш, станеце вольнымі? Адказаў ім Ісус: праўду? Праўду кажу вам, кожны, хто грашыць, ёсць раб граху. Але раб не застаецца ў доме вечна. Сын застаецца вечна. Дык вось, калі сын вызваліць вас, то сапраўды вольнымі будзеце. Ведаю, што вы семя Аўраамава, аднак вы шукаеце, як забіць мяне, бо слова маё не ўмяшчаецца ў вас. Я кажу тое, што бачыў у Айца майго, а вы робіце тое, што бачылі у Айца вашага. Яны сказалі яму ў адказ: Айцец наш Аўраам. Кажа ім Ісус: калі б вы былі дзецьмі Аўраама, то рабілі б учынкі Аўраамавы, а цяпер шукаеце, як забіць мяне. Чалавека, што сказаў вам ісціну, якую чуў ад Бога. Аўраам гэтага не рабіў. Вы робіце ўчынкі Айца вашага. На гэта сказалі яму: мы не ад блуду народжаныя, адзін Айцец у нас, Бог. Сказаў жа ім Ісус: калі Бог быў Айцом вашым, то вы любілі б мяне, бо я ад Бога выйшаў і прыйшоў. Бо не сам ад сябе я прыйшоў, а ён паслаў мяне. Чаму вы не разумееце мовы маёй? Бо не можаце чуць слова майго. Вы ад Айца вашага дыявала і хочаце выконваць жаданні Айца вашага. Ён быў чалавеказабойцам ад пачатку і не ўстаяў у ісціне, таму што няма ісціны ў ім. Калі ён і лжэ, то сваё гаворыць, бо ён і лгун, і айцец і лжы. А паколькі я ісціну гавару, то не верыце мне. Хто з вас выкрые мяне ў няпраўдзе? Калі ж я ісціну гавару, чаму вы не верыце мне? Хто ад Бога, той словы Божые слухае. Вы таму не слухаеце, што вы не ад Бога. Адказалі на гэта іудеі і сказалі яму: хіба неправільна мы кажам, што ты самаранін і дэман у табе? Адказаў Ісус: ува мне дэмана няма.
але я шаную айца майго, а вы зневажаеце мяне. Я ж не шукаю славы сваёй, ёсць той, хто шукае і судзіць. Праўду, праўду кажу вам, хто захавае слова маё, той не ўбачыць смерці да веку. Тады сказалі яму іудеі: цяпер даведаліся мы, што ў табе дэман. Аўраам памёр, і прарокі, а ты кажаш, хто захавае слова маё, той не спазнае смерці да веку. Няўжо ты большы за айца нашага Аўраама, які памёр? І прарокі памерлі, каго ты з сябе робіш? Адказаў Іісус: калі я праслаўляю сам сябе, то слава моя нішто. Ёсць айцец мой, які праслаўляе мяне. Той, пра каго вы гаворыце, што ён Бог ваш. І вы не пазналі яго, а я знаю яго. І калі я скажу, што не знаю яго, то буду падобны да вас і лгун. Але я знаю яго і захоўваю слова яго. Аўраам, айцец ваш, рады быў, што ўбачыць дзень мой, і ўбачыў і ўзрадаваўся. На гэта сказалі яму іудеі: табе няма яшчэ 50 гадоў, і ты бачыў Аўраама? Сказаў ім Іісус: праўду, праўду кажу вам, перш чым быў Аўраам, я ёсць. Тады ўзялі яны камяні, каб кінуць у яго. Але Ісус знік і выйшаў з храма, прайшоўшы між імі, і пайшоў так. Раздзел 9. І праходзячы, убачыў ён чалавека сляпога ад нараджэння. І спыталіся ў яго вучні яго, кажучы: раві, хто саграшыў, ён ці бацькі яго, што ён сляпым нарадзіўся? Адказаў Іісус: ні ён не саграшыў, ні бацькі яго, але гэта дзеля таго, каб выявіліся дзеі Божыя на ім. Мне належыць рабіць справы таго, хто паслаў мяне, пакуль яшчэ дзень. Надыходзіць ноч, калі ніхто не можа дзейнічаць. Пакуль я ў свеце, я святло свету. Сказаўшы гэта, ён плюнуў на зямлю і зрабіў глей са сліны, і памазаў глеем вочы сляпому, і сказаў яму: ідзі, умыйся ў купальні Сілаам, што азначае пасланы. Той пайшоў і ўмыўся, і прыйшоў відушчым. Суседзі ж і тыя, хто бачыў яго раней, што ён быў сляпы, гаварылі: ці не той гэта, які сядзеў і жабраваў? Адны казалі: гэта ён, а другія падобны да яго. Ён жа казаў: гэта я. Тады казалі яму: як у цябе адкрыліся вочы? І сказаў ён у адказ: чалавек, якога завуць Іісус, зрабіў глей, памазаў вочы мае і сказаў мне: ідзі у купальню Сілаам і ўмыйся. Я пайшоў, умыўся і стаў бачыць. Тады сказалі яму: дзе ён? Той кажа: не ведаю. Вядуць яго да фарысеяў, таго былога сляпца. А была субота, калі Ісус зрабіў глей і адкрыў яму вочы. Таксама пыталіся ў яго і фарысеі, як ён стаў бачыць. Ён жа сказаў ім: глей паклаў ён на вочы мае, і я ўмыўся і бачу. Гаварылі тады некаторыя з фарысеяў: не ад Бога гэты чалавек, бо не прытрымліваецца суботы. Іншыя казалі: як можа чалавек грэшны такія цуды рабіць? І была нязгода паміж імі. Кажуць сляпому зноў: а ты што скажаш пра яго?
бо ён адкрыў твае вочы. І той сказаў: гэта прарок. Не паверылі, аднак, іудеі ў тое, што ён быў сляпы і стаў бачыць, пакуль не паклікалі бацькоў таго, хто стаў бачыць, і спыталіся ў іх, кажучы: гэта сын ваш, пра якога вы кажаце, што ён нарадзіўся сляпым? Як жа ён цяпер бачыць? У адказ ім бацькі яго сказалі: мы ведаем, што гэта сын наш, і што ён сляпым нарадзіўся, а як ён цяпер бачыць, не ведаем, і хто адкрыў яму вочы, мы не ведаем. Сам ён дарослы, у яго спытайцеся, сам пра сябе няхай скажа. Так сказалі бацькі яго, таму што баяліся іудеяў, бо іудеі ўжо змовіліся, каб таго, хто прызнае яго за Хрыста, адлучыць ад сінагогі. Таму бацькі яго і сказалі: ён дарослы, у яго спытайцеся. І вось паклікалі другі раз чалавека, што быў сляпым, і сказалі яму: узнясі славу Богу. Мы ведаем, што чалавек той грэшны. Ён жа ў адказ ім сказаў: ці грэшны ён, не ведаю. Адно ведаю, што я быў сляпы, а цяпер бачу. І сказалі яму зноў: што ён зрабіў табе? Як ён адкрыў твае вочы? Той адказаў ім: я сказаў вам ужо, і вы не слухалі. Што яшчэ хочаце пачуць? Хіба і вы хочаце стаць яго вучнямі? Яны ж зганілі яго, кажучы: гэта ты вучань яго, а мы Майсеевы вучні. Мы ведаем, што з Майсеем гаварыў Бог, а пра яго не ведаем, адкуль ён. У адказ чалавек той сказаў ім: гэта і дзіўна, што вы не ведаеце, адкуль ён, а ён адкрыў мае вочы. Мы ж ведаем, што грэшнікаў Бог не слухае, а хто шануе Бога і выконвае волю яго, таго слухае. Адвеку не чуваць было, каб хто адкрыў вочы сляпому ад нараджэння. Калі б не быў ён ад Бога, не мог бы нічога зрабіць. У адказ яны сказалі яму: у грахах увесь ты нарадзіўся, і ты вучыш нас, і выгналі яго вон. Пачуў Ісус, што выгналі яго вон, і, знайшоўшы яго, сказаў яму: ты веруеш у Сына Божага? У адказ той сказаў: а хто ён, Господі, каб я ўверваў у яго? Сказаў яму Ісус: і бачыў ты яго, і той, хто гаворыць з табою, гэта ён. Ён жа сказаў: верую, Господі, і пакланіўся яму. І сказаў Ісус: на суд я у свет гэты прыйшоў, каб не відушчыя бачылі, а відушчыя сляпымі сталі. І пачулі гэта некаторыя з фарысеяў, што былі з ім, і сказалі яму: няўжо і мы сляпыя? Сказаў ім Ісус: калі б вы сляпыя былі, то не мелі б граху. Але паколькі вы кажаце, што бачыце, то грэх ваш застаецца. Раздзел 10. Праўду, праўду кажу вам, хто не праз дзверы ўваходзіць у двор авечы, а ўлазіць інакш, той злодзей і разбойнік. А хто ўваходзіць праз дзверы, той пастух авечак. Яму прыдвернік адчыняе, і авечкі голасу яго слухаюцца, і сваіх авечак ён кліча па імёнах і выводзіць іх. І калі сваіх авечак выпусціць, ідзе перад імі, і авечкі за ім ідуць, бо ведаюць голас яго. За чужым жа не пойдуць,
а будуць уцякаць ад яго, бо не ведаюць чужога голасу. Гэтую прытчу сказаў ім Ісус. Яны ж не зразумелі значэння таго, што ён гаварыў ім. Тады зноў сказаў ім Ісус: «Праўду, праўду кажу вам, я дзверы для авечак. Усе, колькі іх не прыходзіла перада мною, былі зладзеі ды разбойнікі, але авечкі не паслухаліся іх. Я дзверы. Хто ўвойдзе праз мяне, спасёны будзе. І ўвойдзе, і выйдзе, і пашу знойдзе. Злодзей прыходзіць толькі, каб украсці і забіць, і загубіць. Я прыйшоў, каб жыццё мелі і ўдосталь мелі. Я пастыр добры. Пастыр добры жыццё сваё аддае за авечак, а найміт, які не пастыр, і якому авечкі не свае, бачыць, як прыходзіць воўк і пакідае авечак і ўцякае, і воўк хапае авечак і разганяе іх, а найміт уцякае, бо ён найміт і не дбае пра авечак. Я пастыр добры і ведаю маіх, і мае ведаюць мяне. Як ведае мяне айцец, так і я ведаю айца, і жыццё маё аддаю за авечак. Ёсць у мяне і іншыя авечкі, якія не з гэтага двара, і тых мне трэба прывесці, і голас мой яны пачуюць, і будзе адно стада і адзін пастыр. Затое айцец мяне любіць, што я аддаю жыццё маё, каб зноў прыняць яго. Ніхто не адбірае яго ў мяне, а я аддаю яго сам. Уладу маю аддаць яго, і уладу маю зноў прыняць яго. Гэтую запаведь атрымаў я ад айца майго. І нязгода зноў узнікла паміж іудзеямі з-за гэтых слоў. Гаварылі многія з іх: «Ён мае ў сабе дэмана і шалее, чаго вы яго слухаеце?» Іншыя гаварылі: «Гэта словы не апантанага. Хіба можа дэман адкрываць вочы сляпым?» І настала ў Ерусаліме свята аднаўлення, і была зіма. І хадзіў Ісус у храме у прытворы Саламонавым. Абступілі яго іудзеі і казалі яму: «Дакуль ты будзеш таміць душы нашы? Калі ты Христос, скажы нам адкрыта». Адказаў ім Ісус: «Я сказаў вам, і вы не верыце. Справы, якія я раблю у імя айца майго, яны сведчаць пра мяне, але вы не верыце, бо вы не з авечак маіх, як я сказаў вам. Авечкі мае голасу майго слухаюцца, і я ведаю іх, і яны ідуць за мною, і я жыццё вечнае даю ім. І не загінуць давеку, і не вырве іх ніхто з рукі маёй. Айцец мой, які даў мне іх, большы за ўсіх, і ніхто не можа вырваць іх з рукі айца майго. Я і айцец адно». І ўзялі зноў камяні іудзеі, каб пабіць яго. Сказаў ім Ісус: «Многа добрых спраў паказаў я вам ад айца майго. За якую з гэтых спраў вы хочаце пабіць мяне камянямі?» Адказалі яму іудзеі, гаворачы: «Не за добрую справу мы хочам пабіць цябе камянямі, а за блюзнерства і за тое, што ты, будучы чалавекам, робіш сябе Богам». Адказаў ім Ісус: «Хіба не напісана ў законе вашым:
я сказаў, вы багі. Калі ён назваў багамі тых, да каго было звернута Слова Божае, а Пісанне не можа быць парушана, тады як жа таму, каго Айцец асвяціў і паслаў у свет, вы кажаце блюзнерыш, паколькі я сказаў, я сын Божы. Калі я не раблю спраў Айца майго, то не верце мне, а калі раблю, то калі мне не верыце, дык справам верце, каб вы спазналі і ўверавалі, што Айцец ува мне і я ў ім. Тады шукалі зноў, як схапіць яго, але ён унік рук іх і пайшоў зноў за Іардан на тое месца, дзе раней хрысціў Іаан, і застаўся там. І многія прыйшлі да яго і гаварылі, што Іаан не зрабіў ніякага цуду, але ўсё, што сказаў Іаан пра яго, праўдзівае было, і многія там уверавалі ў яго. Раздзел 11. Быў жа хворы нейкі Лазар з Віфаніі, з паселішча Марыі і Марфы, сястры яе. Марыя ж была тая, што памазала Господа мірам і абцерла яго ногі валасамі сваімі. Яе брат Лазар быў хворы. Тады паслалі сёстры сказаць яму, «Господі, вось той, каго ты любіш, хворы». Пачуўшы гэта, Іісус сказаў, «Гэтая хвароба не на смерць, а дзеля славы Божай, каб праслаўлены быў Сын Божы праз яе». А Іісус любіў Марфу і сястру яе і Лазара. Калі ж пачуў, што той хворы, тады прабыў у тым месцы, дзе знаходзіўся 2 дні. Пасля гэтага кажа вучням, «Пойдзем у Іудзею зноў». Кажуць яму вучні, «Раві, нядаўна іудзеі шукалі пабіць цябе камянямі, і ты зноў ідзеш туды». Адказаў Іісус, «Хіба не 12 гадзін у дні? Хто ходзіць у дзень, той не спатыкаецца, бо святло свету гэтага бачыць, а хто ходзіць уначы, той спатыкаецца, бо няма святла ў ім». Сказаў ён гэта і потым гаворыць ім, «Лазар, друг наш заснуў, але я іду, каб разбудзіць яго». Сказалі тады вучні яго, «Господі, калі заснуў, то выздаравее». Гаварыў Іісус пра смерць яго, а яны думалі, што ён гаворыць пра спачынак у сне. Тады сказаў ім Іісус адкрыта, «Лазар памёр. І я рады за вас, што мяне там не было, каб вы уверавалі, але пойдзем да яго». Тады Фама, якога называлі Блізнюк, сказаў іншым вучням, «Пойдзем і мы, каб памерці з ім». Прыйшоўшы, Іісус даведаўся, што Лазар ужо 4 дні ў магіле. Віфанія ж была блізка ад Іерусаліма, стадыяў за 15, і многія з іудзеяў папрыходзілі да Марфы і Марыі, каб суцешыць іх у смутку па браце іх. Марфа, калі пачула, што Іісус ідзе, пайшла насустрач яму. Марыя ж дома сядзела. Сказала тады Марфа Іісусу, «Господі, калі б ты быў тут, брат мой не памёр бы. Але я і цяпер ведаю, што ўсё, чаго ты папросіш у Бога, дасць табе Бог». Кажа ёй Ісус, «Уваскрэсне брат твой». Кажа яму Марфа, «Ведаю, што ўваскрэсне у час уваскрасення у апошні дзень». Сказаў ёй Ісус, «Я уваскрасенне і жыццё. Хто веруе ў мяне,
калі і памрэ, будзе жыць. І кожны, хто жыве і веруе ў мяне, не памрэ да веку. Ты верыш у гэта? Яна кажа яму: так, Господі. Я уверовала, што ты Христос, Сын Божы, які прыходзіць у свет. І, сказаўшы гэта, яна пайшла і ўпотай паклікала Марыю, сястру сваю, кажучы: настаўнік тут і кліча цябе. Тая, як толькі пачула, устала спешна і пайшла да яго. І Ісус яшчэ не ўвайшоў у паселішча, а быў на тым месцы, дзе сустрэла яго Марфа. Іудзеі ж, якія былі з ёю ў доме і суцяшалі яе, убачыўшы, як Марыя ўстала спешна і выйшла, пайшлі за ёй, кажучы, што яна ідзе на магілу, каб плакаць там. А Марыя, калі прыйшла туды, дзе быў Ісус, убачыўшы яго, упала яму ў ногі і сказала яму: «Господі, калі б ты быў тут, не памёр бы брат мой». Ісус жа, калі ўбачыў, што яна плача і плачуць іудзеі, якія прыйшлі з ёю, сам узрушыўся духам і расхваляваўся, і сказаў: «Дзе вы паклалі яго?» Кажуць яму: «Господі, пайдзі і паглядзі». Праслязіўся Ісус. Гаварылі тады іудзеі: «Бач, як ён любіў яго». А некаторыя з іх казалі: «Хіба не мог ён, які адкрыў вочы сляпому, зрабіць, каб і гэты не памёр?» Ісус жа, зноў узрушаны ў сабе, падыходзіць да магілы. Гэта была пячора, і камень ляжаў на ёй. Кажа Ісус: «Адыміце камень». Кажа яму сястра памерлага Марфа: «Господі, ужо смярдзіць, бо 4-й дзень ляжыць». Кажа ёй Ісус: «Ці не гаварыў я табе, што калі ўверуеш, то ўбачыш славу Божую?» Тады аднялі камень ад пячоры, дзе ляжаў памерлы. Ісус жа узвёў вочы ўгару і сказаў: «Ойча, дзякую табе, што ты пачуў мяне. Я і ведаў, што ты заўсёды мяне чуеш, але сказаў гэта дзеля людзей, якія стаяць вакол, каб яны ўверавалі, што ты мяне паслаў». І, сказаўшы гэта, ён моцным голасам усклікнуў: «Лазар, выйдзі сюды!» І выйшаў памерлы, абвіты па нагах і руках пахавальным палатном, і твар яго быў абвязаны хустаю. Кажа ім Ісус: «Развяжыце яго і пусціце, няхай ідзе». Тады многія з іудзеяў, якія прыйшлі да Марыі і ўбачылі, што зрабіў Ісус, уверавалі ў яго. А некаторыя з іх пайшлі да фарысеяў і сказалі ім, што зрабіў Ісус. Сабралі тады першасвятары і фарысеі раду і гаварылі: «Што нам рабіць? Чалавек гэты многа цудаў робіць. Калі пакінем яго так, то ўсе ўверуюць у яго, і прыйдуць рымляне і захопяць месца наша і народ». Адзін жа з іх, нехта Каяфа, які быў першасвятаром у той год, сказаў ім: «Вы не ведаеце нічога і не разумееце, што лепш нам, каб адзін чалавек памёр за людзей, а не ўвесь народ загінуў». Гэта ж ён не ад сябе сказаў, а паколькі быў першасвятаром у той год, прарочыў, што Ісусу належала памерці за народ, і не толькі за народ, але і каб параскіданых дзяцей Божых сабраць у адно. З таго дня яны пастанавілі забіць яго,
Таму Ісус ужо не хадзіў адкрыта сярод іудзеяў, а пайшоў адтуль у краіну каля пустыні, у горад названы Ефраім, і там застаўся з вучнямі сваімі. А набліжалася Пасха іудзейская. І прыйшлі многія ў Іерусалім з усёй краіны перад Пасхаю, каб ачысціцца. Шукалі тады Ісуса і гаварылі паміж сабою, стоячы ў храме: «Як вы думаеце, ці не прыйдзе ён на свята?» А першасвятары і фарысеі далі загад: «Калі хто даведаецца, дзе ён, няхай данясе, каб схапіць яго». Раздзел 12. Ісус жа за 6 дзён да Пасхі прыйшоў у Віфанію, дзе быў Лазар памерлы, якога ён уваскрасіў з мёртвых, і прыгатавалі яму вячэру там. І Марфа прыслугоўвала, а Лазар быў адным з тых, што ўзляжалі з ім. Марыя ж, узяўшы фунт міра з нарду чыстага, шматкаштоўнага, памазала ногі Ісусавы і выцерла валасамі сваімі ногі яго, і дом напоўніўся духмянасцю міра. Тады кажа адзін з вучняў яго, Іуда Сіманаў Іскарыёт, які меўся выдаць яго: «Чаму гэта міра не прадалі за 300 дынарыяў і не раздалі ўбогім?» Сказаў жа ён гэта не таму, што клапаціўся пра ўбогіх, а таму, што быў злодзеем і, маючы скарбонку, краў тое, што туды клалі. Сказаў тады Ісус: «Пакінь яе, каб на дзень пахавання майго яна захавала гэта. Таму што ўбогіх заўсёды маеце з сабою, а мяне не заўсёды маеце». Даведалася ж мноства народу з іудзеяў, што ён там, і папрыходзілі не толькі дзеля Ісуса, але і каб пабачыць Лазара, якога ён уваскрасіў з мёртвых. А першасвятары пастанавілі і Лазара забіць, бо многія з іудзеяў дзеля яго прыходзілі і вервалі ў Ісуса. На другі дзень мноства людзей, якія прыйшлі на свята, пачуўшы, што Ісус ідзе ў Іерусалім, узялі пальмавыя галіны і выйшлі насустрач яму і ўсклікалі: «Асана! Благаславёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, цар Ізраіляў». І Ісус жа, знайшоўшы асляня, сеў на яго, як напісана: «Не бойся, дачка Сіёнава, вось цар твой ідзе, седзячы на маладым асле». Гэтага спачатку не зразумелі вучні яго, а калі праслаўлены быў Ісус, тады яны ўспомнілі, што гэта было пра яго напісана, і гэта зрабілі яму. Народ жа, які быў з ім раней, сведчыў, што ён выклікаў Лазара з магілы і ўваскрасіў яго з мёртвых, таму і выйшаў насустрач яму народ, бо чуў, што ён зрабіў гэты цуд. А фарысеі гаварылі між сабою: «Бачыце, што нічога не дапамагае? Вось увесь свет за ім пайшоў». Былі і некаторыя элены сярод тых, што прыйшлі, каб пакланіцца ў свята. Яны прыйшлі да Філіпа, які быў з Віфсаіды Галілейскай, і прасілі яго, кажучы: «Спадар, мы хочам Ісуса бачыць». Прыходзіць Філіп і кажа пра гэта Андрэю. А потым Андрэй і Філіп кажуць Ісусу. І Ісус жа сказаў ім у адказ: «Надышоў час быць праслаўленаму Сыну Чалавечаму. Праўду, праўду кажу вам, калі
зерне пшанічнае, упаўшы ў зямлю, не памрэ, то яно застанецца адно, а калі памрэ, то багаты плён дасць. Хто любіць душу сваю, той загубіць яе, а хто ненавідзіць душу сваю ў свеце гэтым, той для жыцця вечнага захавае яе. Калі хто мне служыць, няхай ідзе услед за мною. Ідзе я, там і слуга мой будзе. І калі хто мне служыць, ушануе яго айцец мой. Цяпер душа моя ўстрывожана, і што мне сказаць? Ойча, збаў мяне ад гадзіны гэтай, але дзеля гэтага я прыйшоў на гадзіну гэтую. Ойча, праслаў імя тваё. Прыйшоў тады голас з неба, і праславіў, і яшчэ праслаўлю. Народ жа, які стаяў і чуў тое, казаў: гэта гром. Іншыя казалі: ангел прамаўляў да яго. На гэта Ісус сказаў: не дзеля мяне быў голас гэты, а дзеля вас. Цяпер суд свету гэтаму. Цяпер князь свету гэтага выгнаны будзе вон. І калі я буду ўзнесены ад зямлі, усіх прыцягну да сябе. Гэта ён гаварыў, указваючы, якою смерцю ён мае памерці. Адказаў яму народ: мы чулі з закону, што Христос застаецца навекі. Дык як жа ты кажаш, што узнесены павінен быць сын чалавечы? Хто гэты сын чалавечы? Сказаў ім тады Ісус: яшчэ на малы час святло з вамі. Хадзіце, пакуль святло маеце, каб цемра вас не агарнула. А хто ходзіць у цемры, той не ведае, куды ідзе. Пакуль святло маеце, веруйце ў святло, каб стаць сынамі святла. Прамовіў гэта Ісус і, адышоўшы, скрыўся ад іх. І хоць гэтулькі цудаў зрабіў ён перад імі, яны не вервалі ў яго. Каб збылося слова Ісаі прарока, які казаў: Господі, хто паверыў пачутаму ад нас, і рука Гасподняя каму адкрылася? З-за таго не маглі яны вераваць, што, як яшчэ сказаў Ісаія, ён асляпіў вочы іх і скамяніў сэрцы іх, каб не бачылі вачыма і не разумелі сэрцам і не звярнуліся, каб я ацаліў іх. Гэта сказаў Ісаія, калі бачыў славу яго і гаварыў пра яго. Аднак жа і з начальнікаў многія уверувалі ў яго, але з-за фарысеяў не прызнаваліся, каб іх не адлучылі ад сінагогі, бо яны ўзлюбілі больш славу чалавечую, чым славу Божую. І Ісус жа ўсклікнуў і сказаў: хто веруе ў мяне, не ў мяне веруе, а ў таго, хто паслаў мяне. І хто бачыць мяне, бачыць таго, хто паслаў мяне. Я святло. У свет прыйшоў, каб кожны, хто веруе ў мяне, не застаўся ў цемры. І калі хто пачуе словы мае і не паверыць, я не суджу яго, бо я прыйшоў не судзіць свет, а спасці свет. Хто адвяргае мяне і не прымае слоў маіх, мае суддзю сабе. Слова, якое я прамаўляў, яно будзе судзіць яго у апошні дзень, бо я не ад сябе прамаўляў, а айцец, які паслаў мяне, ён мне запаведь даў, што казаць і што прамаўляць. І я ведаю, што запаведь яго ёсць жыццё вечнае, таму тое, што я кажу,
Як сказаў мне Айцец, так і кажу. Раздзел 13. А перад святам Пасхі, ведаючы, што прыйшоў яго час перайсці з гэтага свету да Айца, Ісус, узлюбіўшы сваіх, якія ў свеце, да канца ўзлюбіў іх. І падчас вячэры, калі дыявал ужо ўклаў у сэрца Іуды Сіманавага Іскарыёта намер выдаць яго, Ісус, ведаючы, што Айцец усё аддаў у рукі яго, і што ён ад Бога выйшаў і да Бога ідзе, устае ад вячэры і здымае вопратку, і, узяўшы ручнік, падпяразваецца, потым налівае ваду ва ўмывальніцу і пачынае абмываць ногі вучням і выціраць ручніком, якім быў падпяразаны. Падыходзіць ён да Сімана Пятра, і той кажа яму: «Господі, няўжо ты будзеш мыць мае ногі?» У адказ Ісус сказаў яму: «Што я раблю, ты цяпер не ведаеш, а зразумееш потым». Кажа яму Пётр: «Не будзеш мыць ног маіх давеку». Адказаў яму Ісус: «Калі не абмыю цябе, не будзеш мець супольнасці са мною». Кажа яму Сіман Пётр: «Господі, не толькі ногі мае, але і рукі і галаву». Кажа яму Ісус: «Абмытага няма патрэбы мыць, хіба толькі ногі, а ўвесь ён чысты. І вы чыстыя, але не ўсе». Ён ведаў, хто выдасць яго, таму і сказаў: «Не ўсе вы чыстыя». Калі ж абмыў ногі ім і ўзяў вопратку сваю, узлёг ён зноў і сказаў ім: «Ці ведаеце, што я зрабіў вам? Вы называеце мяне вучителем і Господам. І правільна кажаце, бо так і ёсць. Дык вось, калі я, Господь і вучитель, абмыў вам ногі, то і вы павінны адзін аднаму абмываць ногі, бо я даў вам прыклад, каб так, як я зрабіў вам, рабілі і вы. Праўду, праўду кажу вам, раб не большы за гаспадара свайго, і пасланец не большы за таго, хто паслаў яго. Ведаючы гэта, блажэнныя вы, калі робіце гэта. Не пра ўсіх вас кажу, бо я ведаю, каго выбраў. Але няхай спраўдзіцца Пісанне. Той, хто есць са мною хлеб, падняў на мяне пяту сваю. Кажу вам гэта цяпер, раней, чым яно збылося, каб калі збудзецца, вы ўверавалі, што гэта я. Праўду, праўду кажу вам. Хто прымае таго, каго я пашлю, той мяне прымае. А хто прымае мяне, прымае таго, хто паслаў мяне». Сказаўшы гэта, Ісус узрушыўся духам і засведчыў і сказаў: «Праўду, праўду кажу вам, што адзін з вас выдасць мяне». Глядзелі тады адзін на аднаго вучні, недаўмеваючы, пра каго ён гаворыць. Адзін жа з вучняў яго, якога любіў Ісус, узляжаў каля Ісуса. Тады ківае яму Сіман Пётр, каб спытаўся, хто той, пра якога ён гаворыць. І ён, прыхіліўшыся да грудзей Ісуса, кажа яму: «Господі, хто гэта?» Адказвае Ісус: «Гэта той, каму я, абмакнуўшы кавалак хлеба, падам». І, абмакнуўшы хлеб, дае Іудзе, Сіманаву Іскарыёту. І тады, пасля гэтага кавалка,
увайшоў у яго сатана. І кажа яму Ісус: «Што робіш, рабі хутчэй». Але ніхто з тых, што ўзляжалі, не зразумеў, пра што ён сказаў яму. Бо некаторыя думалі, што паколькі ў Іуды была скарбонка, то Ісус кажа яму: «Купі, што нам трэба на свята, альбо каб убогім нешта даў». Ён жа, узяўшы той кавалак хлеба, адразу выйшаў. А была ноч. Калі ён выйшаў, кажа Ісус: «Цяпер праславіўся Сын чалавечы, і Бог праславіўся ў ім. Калі Бог праславіўся ў ім, то і Бог праславіць яго ў сабе, і неўзабаве праславіць яго. Дзеткі, ужо нядоўга мне быць з вамі, будзеце шукаць мяне, і як я сказаў іўдзеям, куды я іду, вы не можаце прыйсці, так і вам кажу цяпер. Запаведь новую даю вам, каб вы любілі адзін аднаго, як я ўзлюбіў вас. Так і вы любіце адзін аднаго. Па тым пазнаюць усе, што вы мае вучні, калі любоў будзеце мець паміж сабою». Кажа яму Сіман Пётр: «Господі, куды ты ідзеш?» Адказаў яму Ісус: «Куды я іду, ты не можаш за мною цяпер ісці, але потым пойдзеш за мною». Кажа яму Пётр: «Господі, чаму я не магу за табою ісці цяпер? Я душу маю за цябе палажу». Адказаў яму Ісус: «Душу твою за мяне паложыш? Праўду, праўду кажу табе, не прапяе певень, як ты адрачэшся ад мяне тройчы». Раздзел 14. Няхай не трывожыцца сэрца ваша. Веруйце ў Бога і ў мяне веруйце. У доме айца майго абіцеляў многа, а калі б не так, я сказаў бы вам: іду падрыхтаваць месца вам. І калі пайду і падрыхтую месца вам, зноў прыйду і вазьму вас да сябе, каб там, дзе я, былі і вы. А куды я іду, вы ведаеце, і шлях ведаеце». Кажа яму Фама: «Господі, мы не ведаем, куды ты ідзеш, і як мы можам шлях ведаць?» Кажа яму Ісус: «Я шлях і ісцінна, і жыццё. Ніхто не прыходзіць да айца інакш, як праз мяне. Калі б ведалі вы мяне, то і айца майго ведалі б. І з гэтага часу ведаеце яго і бачылі вы яго». Кажа яму Філіп: «Господі, пакажы нам айца, і дастаткова для нас». Кажа яму Ісус: «Гэтулькі часу я з вамі, і ты не пазнаў мяне, Філіп? Хто бачыў мяне, той бачыў айца. Як жа ты кажаш: пакажы нам айца? Ці не верыш, што я ў айцу і айцец ува мне? Словы, якія я гавару вам, я не ад сябе гавару. Айцец, які ўва мне, ён здзяйсняе справы. Верьце мне, што я ў айцу і айцец ува мне. А калі не, то з-за самых спраў верьце мне. Праўду, праўду кажу вам, хто веруе ў мяне, той здзейсніць справы, якія я здзейсняю, і большыя за іх здзейсніць, таму што я да айца майго іду. І чаго не папросіце у імя маё, тое зраблю, каб праславіўся айцец у сыне. Калі чаго папросіце у імя маё, я зраблю. Калі любіце мяне,
то заповеди мае выканайце, і я ўмалю Айца і другога ўцяшыцеля, ён дасць вам, каб быў з вамі да веку Духа істинны, якога свет не можа прыняць, бо не бачыць яго і не ведае яго, а вы ведаеце яго, бо ён з вамі ёсць і ў вас будзе. Не пакіну вас сіротамі, прыйду да вас, яшчэ трохі, і свет ужо не ўбачыць мяне, а вы убачыце мяне, бо я жыву, і вы жыць будзеце. У той дзень даведаецеся вы, што я у Айцу маім, і вы ўва мне, і я ў вас. Хто мае запаведзі мае і выконвае іх, той любіць мяне. А таго, хто любіць мяне, таго будзе любіць Айцец мой, і я ўзлюблю яго і яўлю яму сябе. Кажа яму Іуда, не Іскарыёт: Господі, што сталася, што ты хочаш явіць сябе нам, а не свету? У адказ Ісус сказаў яму: хто любіць мяне, той выканае слова маё, і Айцец мой узлюбіць яго, і мы прыйдзем да яго і абіцель у яго створым. Хто не любіць мяне, той не выконвае слоў маіх. Слова ж, якое вы чуеце, не маё, а Айца, які паслаў мяне. Гэта сказаў я вам, будучы з вамі. Уцяшыцель жа Дух Святы, якога пашле Айцец у імя маё, навучыць вас усяму і напомніць вам усё, што я казаў вам. Мір пакідаю вам, мір мой даю вам. Не так, як свет дае, я даю вам. Няхай не трывожыцца сэрца ваша і не баіцца. Вы чулі, што я сказаў вам? Адыходжу і прыйду да вас. Калі б вы любілі мяне, то зрадаваліся б, што я сказаў: іду да Айца, бо Айцец мой большы за мяне. І я сказаў вам цяпер, перш чым збылося, каб вы паверылі, калі збудзецца. Ужо няшмат я буду гаварыць з вамі, бо ідзе князь свету гэтага, і ўва мне не мае нічога, але каб ведаў свет, што я люблю Айца, і як запаведаў мне Айцец, так раблю. Устаньце, пойдзем адгэтуль. Раздзел 15. Я сапраўдная вінаградная лаза, а Айцец мой вінаградар. Усякую галіну на мне, якая не прыносіць плоду, ён адсякае, і усякую, што прыносіць плод, ачышчае, каб большы плод прыносіла. Вы ўжо ачышчаны праз слова, якое я гаварыў вам. Будьце ўва мне, і я ў вас. Як галіна не можа прыносіць плоду сама па сабе, калі не будзе на лазе, так і вы, калі ўва мне не будзеце. Я вінаградная лаза, вы галіны. Хто знаходзіцца ўва мне, а я ў ім, той прыносіць многа плоду, бо без мяне не можаце рабіць нічога. Хто не будзе ўва мне, той будзе выкінуты вон, як галіна, і засохне, і збіраюць іх і кідаюць у агонь, і яны згараюць. Калі будзеце ўва мне, і словы мае ў вас будуць, тады чаго хочаце прасіце, і будзе вам. Тым праславіцца Айцец мой, калі вы многа плоду прынесяце, і будзеце маімі вучнямі. Як узлюбіў мяне Айцец, так і я ўзлюбіў вас. Будьце ў любові маёй. Калі вы запаведзі мае выканаеце, то будзеце ў любові маёй,
як і я запаведзі айца майго выканаў і знаходжуся ў яго любові. Гэта сказаў я вам, каб радасць мая ў вас была, і каб радасць ваша была поўная. Вось запаведзь мая, каб вы любілі адзін аднаго, як я ўзлюбіў вас. Большай любові ні ў кога няма, як тая, калі хто душу сваю паложыць за сяброў сваіх. Вы, сябры мае, калі робіце тое, што я запаведую вам. Я ўжо не называю вас рабамі, бо раб не ведае, што робіць гаспадар яго, а я назваў вас сябрамі, бо ўсё, што чуў ад айца майго, я паведаў вам. Не вы мяне выбралі, а я вас выбраў і паставіў вас, каб вы ішлі і плод прыносілі. І плод ваш заставаўся, каб чаго не папросіце ў айца ў імя маё, ён даў вам. Гэта запаведую вам, каб любілі адзін аднаго. Калі свет вас ненавідзіць, ведайце, што мяне ён перш чым вас узненавідзеў. Калі б вы ад свету былі, то свет любіў бы сваё, але паколькі вы не ад свету, а я выбраў вас ад свету, таму ненавідзіць вас свет. Памятайце слова, якое я сказаў вам: раб не большы за гаспадара свайго. Калі мяне гналі, і вас будуць гнаць. Калі маё слова выконвалі, і ваша будуць выконваць. Але ўсё гэта будуць рабіць вам за імя маё, бо не ведаюць таго, хто паслаў мяне. Калі б я не прыйшоў і не гаварыў ім, то не мелі б граху, а цяпер не маюць апраўдання за грэх свой. Хто ненавідзіць мяне, той і айца майго ненавідзіць. Калі б я сярод іх не зрабіў спраў, якіх ніхто іншы не рабіў, то граху не мелі б яны, цяпер жа і бачылі, і ўзненавідзелі мяне і айца майго, але няхай збудзецца слова, напісанае ў законе іх. Узненавідзелі мяне без прычыны. Калі ж прыйдзе Уцяшыцель, якога я пашлю вам ад айца, дух ісцінны, які ад айца зыходзіць, ён будзе сведчыць пра мяне, і вы сведчыце, таму што вы ад пачатку са мною. Раздзел 16. Гэта сказаў я вам, каб вы не спакусіліся. Адлучаць вас ад сінагог. Надыходзіць нават час, калі кожны, хто будзе забіваць вас, будзе думаць, што ён служыць Богу. І так будуць рабіць, бо не спазналі ні айца, ні мяне. Але гэта сказаў я вам, каб вы, калі прыйдзе час, згадалі тое, што я гаварыў вам. Спачатку ж гэтага я вам не гаварыў, бо з вамі быў. А цяпер іду да таго, хто паслаў мяне, і ніхто з вас не пытаецца ў мяне, куды ідзеш. Але ад таго, што я сказаў вам гэта, смутак напоўніў сэрцы вашы. Але я ісціну кажу вам, лепш для вас, каб я пайшоў. Бо калі я не пайду, Уцяшыцель не прыйдзе да вас. Калі ж пайду, то пашлю яго да вас. І прыйшоўшы, ён пакажа свету, у чым грэх і праўда і суд. Грэх жа ў тым, што не веруюць у мяне, а праўда ў тым, што я іду да айца майго, і ўжо не ўбачыце мяне, а суд у тым, што князь свету гэтага
асуджаны. Яшчэ многае маю сказаць вам, але вы не здолееце ўспрыняць цяпер. Калі ж прыйдзе ён, дух ісціны, то наставіць вас на ўсю ісціну, бо ён не ад сябе гаварыць будзе, а тое, што пачуе, будзе гаварыць, і будучыню абвесціць вам. Ён мяне праславіць, бо з майго возьме і абвесціць вам. Усё, што мае Айцец, маё. Таму я сказаў, што з майго возьме і абвесціць вам. Яшчэ трохі, і не ўбачыце мяне. І зноў трохі, і ўбачыце мяне, бо я іду да Айца. Гаварылі ж некаторыя з вучняў яго між сабою, што гэта ён кажа нам? Яшчэ трохі, і не ўбачыце мяне, і зноў трохі, і ўбачыце мяне, і я іду да Айца. І гаварылі, што гэта значыць, што ён кажа яшчэ трохі. Не ведаем, што ён гаворыць. Ведаў Іісус, што хочуць спытацца ў яго, і сказаў ім: вы пра тое пытаецеся адзін у аднаго, што я сказаў, яшчэ трохі і не ўбачыце мяне, і зноў трохі і ўбачыце мяне. Праўду, праўду кажу вам, што будзеце плакаць і галасіць вы, а свет будзе радавацца. Вы смуткаваць будзеце, але смутак ваш у радасць абернецца. Жанчына, калі нараджае, гаруе, бо прыйшла гадзіна яе, а калі народзіць дзіця, то ўжо не памятае гора ад радасці, бо нарадзіўся чалавек на свет. Так і вы. Смутак цяпер маеце, але я зноў убачу вас, і ўзрадуецца сэрца ваша, і радасці вашай ніхто не адыме ў вас. І ў той дзень не будзеце пытацца ў мяне ні пра што. Праўду, праўду кажу вам, чаго не папросіце Айца ў імя маё, ён дасць вам. Дагэтуль вы не прасілі нічога ў імя маё. Прасіце і атрымаеце, каб радасць ваша была поўная. Гэта ў прытчах я гаварыў вам, але надыходзіць час, калі ўжо не ў прытчах буду гаварыць, а адкрыта пра Айца абвяшчу вам. У той дзень у імя маё будзеце прасіць, і не кажу вам, што я буду маліць Айца за вас, бо сам Айцец любіць вас, таму што вы мяне ўзлюбілі і ўверавалі, што я ад Бога выйшаў. Я выйшаў ад Айца і прыйшоў у свет, і зноў пакідаю свет і іду да Айца. Кажуць яму вучні яго: вось цяпер ты адкрыта гаворыш, і прытчы ніякай не расказваеш. Цяпер ведаем, што ты ведаеш усё і не маеш патрэбы, каб хто ў цябе пытаўся. Таму веруем, што ты ад Бога выйшаў. Адказаў ім Ісус: цяпер веруеце? Вось надыходзіць час, і ўжо настаў. Калі вы рассеецеся кожны ў свой бок, і мяне пакінеце аднаго. Але я не адзін, бо Айцец са мною. Гэта сказаў я вам, каб вы ўва мне мір мелі. У свеце гора зазнаеце, але мужайцеся, я перамог свет. Раздзел 17. Прамовіўшы гэта, Іісус узвёў вочы свае да неба і сказаў: Ойча, прыйшоў час, праслаў сына твайго, каб і сын твой праславіў цябе, бо ты даў яму ўладу над усякай плоццю, каб усяму, што ты даў яму, даў ён жыццё вечнае. А жыццё вечнае ў тым, каб зналі цябе,
адзінага ісціннага Бога і таго, каго ты паслаў, Иисуса Христа. Я праславіў цябе на зямлі, завершыў справу, якую ты даў мне зрабіць, і цяпер праслаў мяне ты, Ойча, у цябе самога той славаю, якую я меў у цябе раней, чым стаў існаваць свет. Я адкрыў імя тваё людзям, якіх ты даў мне ад свету. Яны былі твае, і ты даў іх мне, і яны захавалі слова тваё. Цяпер зразумелі яны, што ўсё, што ты даў мне, гэта ад цябе, бо словы, якія ты даў мне, я даў ім, і яны прынялі і сапраўды зразумелі, што я ад цябе выйшаў, і ўверавалі, што ты паслаў мяне. Я за іх малю, не за ўвесь свет малю, але за тых, каго ты даў мне, бо яны твае, і ўсё маё тваё, і тваё маё. І я праславіўся ў іх. І я ўжо не ў свеце, а яны ў свеце. Я ж да цябе іду, Ойча святы. Захавай іх у імя тваё, тых, каго ты даў мне, каб яны былі адно, як і мы. Калі я быў з імі ў свеце, я захоўваў іх у імя тваё, тых, каго ты даў мне, я збярог, і ніхто з іх не загінуў, толькі сын пагібелі, каб збылося пісанне. Цяпер жа я да цябе іду і гавару гэта ў свеце, каб яны мелі ў сабе радасць маю поўную. Я даў ім слова тваё, і свет узненавідзеў іх, бо яны не ад свету, як і я не ад свету. Я не малю, каб ты ўзяў іх са свету, але каб захаваў іх ад зла. Яны не ад свету, як і я не ад свету, а свяці іх ісцінаю тваёю. Слова тваё ёсць ісціна. Як ты паслаў мяне ў свет, так і я паслаў іх у свет. І за іх я прысвячаю сябе, каб і яны былі асвячоныя ісцінай. Не за іх жа толькі малю, але і за тых, што веруюць у мяне, дзякуючы слову іх. Няхай усе будуць адно, як ты, Ойча, ува мне, і я ў табе, так няхай і яны ў нас будуць адно, каб увераваў свет, што ты паслаў мяне, і славу, якую ты даў мне, я даў ім, каб яны былі адно, як мы адно, я ў іх і ты ува мне. Няхай будуць яны ў дасканалым адзінстве, і няхай спазнае свет, што ты паслаў мяне і ўзлюбіў іх, як узлюбіў мяне. Ойча, хачу, каб тыя, каго ты даў мне там, дзе і я, былі са мною, каб яны бачылі славу маю, якую ты даў мне, бо ўзлюбіў мяне раней заснавання свету. Ойча праведны, і свет цябе не спазнаў, а я цябе спазнаў, і яны спазналі, што ты паслаў мяне, і я паведаў ім імя тваё, і паведаю, каб любоў, якою ты ўзлюбіў мяне, у іх была, і я у іх. Раздзел 18. Сказаўшы гэта, Иисус выйшаў з вучнямі сваімі на той бок потоку Кедрон, дзе быў сад, у які ўвайшоў ён сам і вучні яго. Ведаў жа гэтае месца і Іуда, які выдаў яго, бо там часта збіраўся Иисус з вучнямі сваімі. І вось Іуда, узяўшы атрад воінаў,
і служыцеляў ад першасвятароў і фарысеяў прыходзяць туды з факеламі і ліхтарамі і зброяй. Ісус жа, ведаючы ўсё, што з ім будзе, выйшаў і сказаў ім: «Каго шукаеце?» Адказалі яму: «Іісуса Назарэя». Кажа ім Ісус: «Гэта я». Стаяў жа з імі і Іуда, які выдаў яго, і калі Іісус сказаў ім: «Гэта я», яны адступілі назад і ўпалі на зямлю. Ён зноў спытаўся ў іх: «Каго шукаеце?» Яны сказалі: «Іісуса Назарэя». Адказаў Іісус: «Я сказаў вам, што гэта я. Дык вось, калі мяне шукаеце, пакіньце іх, няхай ідуць». Каб споўнілася слова, якое ён сказаў: «З тых, каго ты даў мне, я не загубіў нікога». Тады Сімон Пётр, маючы меч, выняў яго і ударыў першасвятаровага раба і адсек яму правае вуха. Імя раба было Малх, але Ісус сказаў Пятру: «Укладзі меч у ножны, чашу, якую даў мне Айцец, няўжо я не буду піць яе?» Тады атрад воінаў і тысячаначальнік і служыцелі іудзейскія узялі Ісуса і звязалі яго, і павялі яго спачатку да Анны, бо ён быў цесцем Каіафы, які быў першасвятаром у той год. Гэта быў той Каіафа, які даў параду іудзеям, што лепш, каб адзін чалавек памёр за народ. За Ісусам ішоў Сімон Пётр і другі вучань. Вучань жа той быў знаёмы першасвятару, і ён увайшоў за Ісусам у двор першасвятара. А Пётр стаяў каля дзвярэй звонку. Выйшаў тады вучань той, які быў знаёмы першасвятару, і сказаў прыдверніцы і увёў Пятра. Кажа тут служанка прыдверніца Пятру: «І ты ці не з вучняў гэтага чалавека?» Ён сказаў: «Не». І стаялі рабы і служыцелі, расклаўшы вогнішча, таму што было холадна, і грэліся. З імі Пётр таксама стаяў і грэўся. Першасвятар жа спытаўся ў Ісуса пра вучняў яго і пра вучэнне яго. Адказаў яму Ісус: «Я адкрыта гаварыў свету. Я заўсёды навучаў у сінагогах і ў храме, дзе заўсёды збіраюцца іудзеі, і тайна не гаварыў нічога. Чаму ты ў мяне пытаешся? Спытайся ў тых, якія чулі, што я гаварыў ім. Вось яны ведаюць, што я казаў». Калі ён сказаў гэта, адзін са служыцеляў, што блізка стаяў, ударыў Іісуса па шчацэ і сказаў: «Так ты адказваеш першасвятару?» Адказаў яму Ісус: «Калі я дрэнна сказаў, засведчы, што дрэнна, а калі добра, чаму ты б'еш мяне?» Тады Анна паслаў яго звязанага да першасвятара Каіафы, а Сімон Пётр стаяў і грэўся. Сказалі тады яму: «І ты ці не з вучняў яго?» Ён адрокся і сказаў: «Не». Кажа адзін з рабоў першасвятара, сваяк таго, якому Пётр адсек вуха: «Хіба я не бачыў цябе з ім у садзе?» Пётр ізноў адрокся, і адразу певень заспяваў. Тады вядуць Іісуса
ад Каяфы у прыторыю. Была раніца, і яны не ўвайшлі ў прыторыю, каб не апаганіцца, але каб можна было есці пасху. Выйшаў Пілат да іх і сказаў: «Якое абвінавачанне выстаўляеце вы супраць гэтага чалавека?» У адказ яны сказалі яму: «Калі б ён не быў злачынцам, мы не выдалі б яго табе». Тады сказаў ім Пілат: «Вазьміце яго вы і па закону вашаму судзіце яго». Сказалі яму іудеі: «Нам не дазваляецца караць смерцю нікога», каб споўнілася слова Ісуса, якое ён сказаў, указваючы, якою смерцю ён мае памерці. Увайшоў тады зноў Пілат у прыторыю і паклікаў Іісуса і сказаў яму: «Ты цар іудзейскі?» Адказаў яму Ісус: «Ты ад сябе гэта гаворыш, ці іншыя сказалі табе пра мяне?» Адказаў Пілат: «Хіба я іудзей? Народ твой і першасвятары выдалі цябе мне. Што ты зрабіў?» Адказаў Іісус: «Царства маё не ад гэтага свету. Калі б ад гэтага свету было царства маё, то слугі мае змагаліся б за тое, каб мяне не выдалі іудзеям. Але цяпер царства маё не адгэтуль». Тады сказаў яму Пілат: «Дык ты цар?» Адказаў Іісус: «Ты кажаш, што я цар. Я на тое нарадзіўся і на тое прыйшоў у свет, каб сведчыць пра ісціну, і кожны, хто ад ісціны, слухаецца голасу майго». Кажа яму Пілат: «Што ёсць ісціна?» І, прамовіўшы гэта, ён зноў выйшаў да іудзеяў і кажа ім: «Я ніякай віны не знаходжу ў ім. Ёсць жа звычай у вас, каб кагосьці аднаго я адпускаў вам на Пасху. Хочаце, адпушчу вам цара іудзейскага?» Тады зноў закрычалі ўсе, кажучы: «Не яго, а Варавву». А Варавва быў разбойнік. Раздзел 19. Тады ўзяў Пілат Іісуса і аддаў на бичаванне. І воіны, сплёўшы вянец терняў, усклалі яму на галаву і ў адзежу пурпуровую апранулі яго і гаварылі: «Радуйся, цар іудзейскі!» і білі яго па шчоках. Пілат выйшаў зноў і кажа ім: «Вось я выводжу яго да вас, каб вы ведалі, што я ніякай віны ў ім не знаходжу». Тады выйшаў Іісус у цярновым вянцы і ў пурпуровай адзежы. І кажа ім Пілат: «Вось чалавек». Калі ж убачылі яго першасвятары і служыцелі, то пачалі крычаць, кажучы: «Распні, распні яго». Кажа ім Пілат: «Вазьміце яго вы і распніце, бо я не знаходжу ў ім віны». Адказалі яму іудзеі: «Мы закон маем, і па закону нашаму ён павінен памерці, таму што зрабіў сябе сынам Божым». Калі пачуў Пілат гэтае слова, то яшчэ больш спалохаўся і ўвайшоў у прыторыю зноў і кажа Іісусу: «Адкуль ты?» Іісус жа адказу не даў яму. Тады кажа яму Пілат: «Мне ты не гаворыш? Хіба не ведаеш, што я маю ўладу распяць цябе і маю ўладу адпусціць цябе?» Адказаў Іісус: «Ты не меў бы ніякай улады нада мною, калі б табе
не было дадзена звыш, таму той, хто выдаў мяне табе, большы грэх мае. З гэтага часу Пілат шукаў, як адпусціць яго. Іудеі ж крычалі, кажучы: «Калі яго адпусціш, ты не друг кесару. Кожны, хто робіць сябе царом, праціўнік кесара». Пілат, пачуўшы гэтае слова, вывеў Іісуса і сеў на судзейскае ўзвышэнне, на месцы, што называлася Ліфостратон, а па-яўрэйску Гавафа. Была ж пятніца перад Пасхай, каля 6 гадзіны. І сказаў Пілат іудеям: «Вось цар ваш». Але яны закрычалі: «Вазьмі, вазьмі, распні яго». Кажа ім Пілат: «Цара вашага распяць?» Адказалі першасвятары: «Няма ў нас цара, акрамя кесара». Тады ён аддаў яго ім на распяцце. І ўзялі Ісуса і павялі. І, несучы крыж свой, ён выйшаў на месца, называнае Лобным, што па-яўрэйску называецца Галгофа, дзе яго распялі і з ім 2 іншых, з аднаго боку і з другога, а пасярэдзіне Іісуса. І зрабіў надпіс Пілат і змясціў на крыжы, а было напісана: «Іісус Назаранін, цар іудзейскі». Гэты надпіс чыталі многія з іудзеяў, таму што блізка ад горада было тое месца, дзе быў распяты Іісус, а напісана было па-яўрэйску, па-грэчаску, па-рымску. Казалі ж Пілату першасвятары іудзейскія: «Не пішы «цар іудзейскі», а напішы, што ён казаў: «Я цар іудзейскі». Адказаў Пілат: «Што напісаў я, тое напісаў». Воіны ж, калі распялі Іісуса, узялі адзенне яго і раздзялілі на 4 часткі, кожнаму воіну частка, і хітон. Хітон жа быў не шыты, а суцэльна тканы адверху. Тады сказалі яны адзін аднаму: «Не будзем разрываць яго, а кінем на яго жэрабя, чый будзе». Так мела споўніцца пісанне, у якім сказана: «Раздзялілі адзенне маё між сабою, і правопратку маю кідалі жэрабя». Воіны так і зрабілі. Стаялі ж каля крыжа Іісусавага маці яго і сястра маці яго, Марыя Клеопава і Марыя Магдаліна. Іісус жа, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач і якога ён любіў, кажа маці сваёй: «Жанчына, вось сын твой». Потым кажа вучню: «Вось маці твая». І з таго часу вучань узяў яе да сябе. Пасля гэтага Іісус, ведаючы, што ўсё ўжо здзейснілася, каб збылося пісанне, кажа: «Смагну». Тут стаяла пасудзіна, поўная воцату. І воіны, напоўніўшы губку воцатам і насадзіўшы яе на сцябліну і сопу, паднеслі да яго вуснаў. І калі паспытаў Іісус воцату, ён сказаў: «Здзейснілася», і, схіліўшы галаву, аддаў дух. А паколькі была пятніца, то іудеі, каб не засталіся целы на крыжы ў суботу, бо вялікі дзень была тая субота, прасілі Пілата, каб перабіць у іх голені і зняць. І вось прыйшлі воіны, і ў першага перабілі голені, і ў другога,
распятага з ім, прыйшоўшы ж да Іісуса, як убачылі, што ён ужо памёр, то не перабівалі ў яго голеняў. Але адзін з воінаў кап'ём працяў яму бок, і адразу выцякла кроў і вада. І той, хто бачыў, засведчыў, і сведчанне яго праўдзівае. І ён ведае, што ісціну гаворыць, каб вы паверылі, бо гэта сталася, каб споўнілася пісанне. Косць яго не будзе паламана. Яшчэ і ў другім месцы пісанне гаворыць: будуць глядзець на таго, каго працялі. Пасля гэтага Іосіф з Арымафеі, які быў вучнем Іісуса, але тайным за страху перад іудзеямі, папрасіў Пілата, каб узяць цела Іісусава. І Пілат дазволіў. Тады прыйшоў ён і ўзяў цела Іісусава. Прыйшоў і Нікадзім, які прыходзіў раней да Іісуса ўначы, і прынёс сумесь са смірны і алою фунтаў каля 100. Узялі яны цела Іісусава і абвілі яго палотнамі з духмянасцямі, як паводле звычаю хаваюць іудзеі. Быў жа на тым месцы, дзе ён быў распяты, сад, і ў садзе магіла новая, у якой ніколі яшчэ ніхто не быў пакладзены. І там, за пятніцы іудзейскай, паколькі блізка была магіла, паклалі Іісуса. Раздзел 20. А ў першы дзень тыдня Марыя Магдаліна прыходзіць рана, калі было яшчэ цёмна, да магілы і бачыць, што камень адвалены ад магілы. Тады бяжыць яна і прыходзіць да Сімана Пятра і да другога вучня, якога любіў Іісус, і кажа ім: узялі Господа з магілы і не ведаем, дзе паклалі яго. Выйшаў тады Пётр і другі вучань і пайшлі да магілы. Яны беглі абодва разам, але другі вучань бег хутчэй за Пятра і прыйшоў першым да магілы і, нахіліўшыся, бачыць, што ляжаць палотны, аднак не ўвайшоў. Прыходзіць тады Сіман Пётр услед за ім і ўваходзіць у магілу і бачыць, што ляжаць палотны і што хуста, якая была на галаве яго, не з палотнамі ляжыць, а асобна скручаная на іншым месцы. Тады ўвайшоў і другі вучань, што першым прыйшоў да магілы, і ўбачыў ён і увераваў. Бо яны яшчэ не ведалі з пісання, што належыць яму з мёртвых уваскрэснуць. Тады пайшлі вучні зноў да сябе. Марыя ж стаяла звонку каля магілы, плачучы. І калі плакала, яна нахілілася да магілы і бачыць двух ангелаў у белым адзенні, якія сядзяць адзін у галавах, другі ў нагах, дзе ляжала было цела Іісусава. І яны кажуць ёй: жанчына, чаго ты плачаш? Яна кажа ім: узялі Господа майго і не ведаю, дзе паклалі яго. Сказаўшы гэта, яна абярнулася назад і ўбачыла, што стаіць Іісус, але не пазнала, што гэта Іісус. Кажа ёй Іісус: жанчына, чаго ты плачаш? Каго шукаеш? Яна, думаючы, што гэта садоўнік, кажа яму: гаспадар, калі ты ўзяў яго, скажы мне, дзе ты паклаў яго, і я вазьму яго. Кажа ёй Ісус: Марыя. Яна, абярнуўшыся, кажа яму: равуні, што значыць вучыцель. Кажа ёй Ісус: не дакранайся да мяне, бо я яшчэ не ўзышоў да айца майго,
але ідзі да братоў маіх і скажы ім: узыходжу да айца майго і айца вашага, і Бога майго і Бога вашага. Прыходзіць Марыя Магдаліна і абвяшчае вучням, што бачыла Господа і што ён гэта сказаў ёй. І ўвечары таго ж першага дня тыдня, калі дзверы там, дзе сабраліся вучні, былі замкнёныя з-за страху перад іудзеямі, прыйшоў Іісус і стаў пасярэдзіне і кажа ім: «Мір вам!» І, сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок свой. І ўзрадаваліся вучні, убачыўшы Господа. І Ісус жа зноў сказаў ім: «Мір вам! Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». Сказаўшы гэта, дзьмухнуў і кажа ім: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». А Фома, адзін з 12, называны Блізнюк, не быў з імі, калі прыходзіў Іісус. Казалі яму іншыя вучні: «Мы бачылі Господа». Але ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках яго ран ад цвікоў і не ўкладу пальца майго ў раны ад цвікоў і не ўкладу рукі маёй у бок яго, не паверу». І праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні яго і Фома з імі. Прыходзіць Іісус, калі дзверы былі замкнёныя, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Мір вам!» Потым кажа Фоме: «Дай палец твой сюды і паглядзі на рукі мае, і дай руку тваю і ўкладзі ў бок мой, і не будзь неверуючым, а будзь веруючым». У адказ Фома сказаў яму: «Господь мой і Бог мой». Кажа яму Іісус: «Ты увераваў, таму што ўбачыў мяне. Блажэнныя тыя, якія не бачылі і уверавалі». Многа яшчэ зрабіў Іісус перад вучнямі сваімі і іншых цудаў, пра якія не напісана ў кнізе гэтай. А гэта напісана, каб вы уверавалі, што Іісус ёсць Христос, Сын Божы, і каб веруючы жыццё мелі у імя Яго. Раздзел 21. Пасля гэтага явіўся зноў Іісус вучням на моры Тыверіядскім. Явіўся ж так. Былі разам Сіман Пётр і Фома, званы Блізнюк, і Нафанаіл з Каны Галілейскай, і сыны Зеведеевы, і двое іншых з вучняў яго. Кажа ім Сіман Пётр: «Іду рыбу лавіць». Кажуць яму: «Ідзём і мы з табою». Выйшлі яны і селі адразу ў лодку. І ў тую ноч не злавілі нічога. Калі ж настала ўжо раніца, стаў Іісус на беразе, але не пазналі вучні, што гэта Іісус. Кажа ім Іісус: «Дзеці, ці ёсць у вас якая ежа?» Яны адказалі яму: «Няма». Ён жа сказаў ім: «Закіньце мярэжу з правага боку лодкі і зловіце». Яны закінулі і ўжо не маглі выцягнуць яе з-за мноства рыбы. Тады вучань, якога любіў Іісус, кажа Петру: «Гэта Господь». А Сіман Пётр, пачуўшы, што гэта Господь, апаясаўся вопраткай, бо быў голы, і кінуўся ў мора.
Іншыя ж вучні прыплылі ў лодцы, бо яны былі недалёка ад зямлі, а локцяў каля 200, цягнучы мярэжу з рыбаю. Калі ж яны выйшлі на зямлю, бачаць раскладзенае вогнішча, а на ім рыба ляжыць і хлеб. Кажа ім Іісус: «Прынясіце той рыбы, што вы злавілі цяпер». Пайшоў Сіман Пётр і выцягнуў на зямлю мярэжу, поўную вялікіх рыб, якіх было 153, і пры такой колькасці не парвалася мярэжа. Кажа ім Іісус: «Хадзіце сюды, снедайце». І ніхто з вучняў не пасмеў спытацца ў яго: «Хто ты?», ведаючы, што гэта Гасподзь. Падыходзіць Іісус, бярэ хлеб і дае ім, і рыбу таксама. Гэта ўжо 3-й раз явіўся Іісус вучням сваім, уваскрэсшы з мёртвых. Калі ж яны паснедалі, кажа Сіману Пятру Іісус: «Сімане Іонаў, ці любіш ты мяне больш, чым яны?» Той кажа яму: «Так, Господі, ты ведаеш, што я люблю цябе». І Ісус кажа яму: «Пасі ягнят маіх». Кажа яму зноў другі раз: «Сімане Іонаў, ці любіш ты мяне?» Той кажа яму: «Так, Господі, ты ведаеш, што я люблю цябе». І Ісус кажа яму: «Будзь пастухом авечак маіх». Кажа яму 3-й раз: «Сімане Іонаў, ці любіш ты мяне?» Засмуціўся Пётр, што Іісус 3-й раз спытаўся ў яго: «Ці любіш ты мяне?» І сказаў яму: «Господі, ты ўсё ведаеш. Ты ведаеш, што я люблю цябе». Кажа яму Іісус: «Пасі авечак маіх. Праўду, праўду кажу табе, калі ты быў малады, то падпяразваўся сам і хадзіў куды хацеў, а калі састарэешся, то выцягнеш рукі твае, і іншы падпяража цябе і павядзе, куды не хочаш». А гэта ён сказаў, даючы зразумець, якою смерцю Пётр праславіць Бога. І сказаўшы гэта, кажа яму: «Ідзі за мною». Аглянуўшыся, Пётр бачыць, што ўслед ідзе вучань, якога любіў Іісус і які на вячэры, прыхіліўшыся да грудзей яго, сказаў: «Господі, хто выдасць цябе?» Яго ўбачыўшы, Пётр кажа Іісусу: «Господі, а ён што?» Кажа яму Іісус: «Калі я хачу, каб ён быў, пакуль я прыйду, то што табе да гэтага? Ты за мною ідзі». І разнеслася слова гэтае сярод братоў, што вучань той не памрэ. Але не сказаў яму Іісус, што той не памрэ, а сказаў: «Калі я хачу, каб ён быў, пакуль я прыйду, то што табе да гэтага?» Гэта і ёсць той вучань, які сведчыць пра гэта і напісаў гэта. І ведаем, што сведчанне яго ісціннае. Ёсць і многае іншае, што зрабіў Іісус, але калі падрабязна апісаць гэта, думаю, што і сам свет не ўмясціў бы напісаных кніг. Амінь.